Вось так, праверылі. Лук ёсць? Ідзе? О, пайшоў. Цудоўна. Добры дзень. Добры дзень усім. Вітаю. Зараз я яшчэ пераверкі апошнія. Ёсць. Мне падаецца, ўсё на месцы. Вітаю ўсіх. Добры дзень. Сёння ў нас чацвер. Сёння канец галасавання. Галасаванне ўсё яшчэ працуе. Нягледзячы на тое, што справа зверху вы нічога не бачыце. Усё нармальна, насамрэч. Вы зможаце галасаваць як звычайна. У чаце, на жаль, я не паспеў дадаць ніякіх дадатковых інфармацый аб тым, як аходзе галасаванне. Так што будзе толькі папярэджанне за 10 хвілін да канца галасавання і ўжо ў момант, калі таймер скончыцца. Так што, на жаль, ніякага візуальнага пацверджання ў вас больш не будзе, што трошкі шкада. Вось, але на наступным тыдні мы перанясем просто наш аўторкавы стрым на чацвер, пакуль я разбіраюся з карткай захопу. Вось, прыйдзецца яшчэ набыць некалькі рэчаў, каб проста пачаць штосьці з гэтым рабіць, а я іх яшчэ нават не набываў, не заказваў. Вось, я яшчэ нават не разабраўся, што канкрэтна мне будзе, во сколькі грошыкаў гэта мне ўляціць. Ось, так што паглядзім. Добра, вітаю яшчэ раз усіх. Зараз пачынаем. Я чамусьці ў мяне чатка дзіўна выглядае. Так, добра, ўсё на месцы. Тады мы працягваем літаральна з таго ж самого моманту, дзе скончылі папярэдні раз. Нават PlayStation, з-за таго, што хто не ведае, PlayStation літаральна захоўвае стан гульні у той момант, калі вы скончваеце, і яна не выключае нават саму гульню, то бок вы можете працягнуць літаральна з той паўзы, дзе вы былі. Абсалютна нічога не згубіўшы, просто працягвайце, як было, і яно таму на паўзе, я нават забыўся, што яно так працуе. Ось. Галоўнага меню ніякага няма, просто PlayStation запускаю і адразу ў Death Stranding трапляю. Вельмі файненька. Вось. Важна зараз распавесці, што трошкі па падзеях, што ў нас увогуле ў якім стане Сэм. Зараз, дарэчы, я не ўпэўнены, дзе мы. У нас мапы нават няма. Я нават не ўпэўнены, дзе мы зараз. Але агульна, давайте так. Гэта зараз спойлеры да папярэдняга стрыма, так што калі вы яшчэ не глядзелі, ідзіце глядзець папярэдні стрым. Вось, а я раскажу. Сэм згубіў Лу, і нам, па сутнасці, увесь першы эпізод паказвалі, наколькі Сэм прывязаны да Лу быў. Я так разумею. Так. Лу мертва, і ў выніку Сэму прыйдзецца... Я не ведаю, прайшоў пэўны час. Прайшло прыкладна месяц пасля гэтай падзеі. У нас таймскіп, і мы не ведаем нават, дзе мы, што мы адбываецца, што сам робіць, куды ідзе і што ім кіруе. Вітаю, Рэгана. Так. Гэта BT тут? Ладно. Без груза, без нічога. Сэм проста мацюкаецца. Ён чуе нават галасы Лу. Ты шмат цікавага прапусціла. Канцоўку вельмі раю. На жаль, прыйдзецца спойлерыць табе, Рэгана, таму што тут немагчыма. Лу памерла. Гэта канец першага эпізода. Так, не падаем. Лу памерла, і ў выніку Сэм зараз... вы бач, Рэган, ты як бы на праглядзе другой часткі. Вось. Да ё-маё. Ладно, скоцімся. Хікс? Не. Мы не ведаем нават хто. Мы не ведаем, што за групоўка нейкая, якая напала на наш дом. І Фрэджайл спрабавала абараніць Лу. Лу забілі, але Фрэджайл выжыла. Я нешта расслабіўся. Так. Зброі у нас, вядома, ніякай няма. Прыйдзецца выходзіць гэта ўсё. Вось яно ходзіць. Разлаваў толькі. Лепей было бы паверху ісці. Карацей, мы не ведаем, як гэта, што гэта за групоўка. У нас адразу пасля гэтага, пасля таго, як мы палячылі Фрэджайл, ідзе таймскіп у месяц, і мы вось тут. І я не ведаю, што мы тут робім, чаму мы тут і куды мы ідзем. Як мне BT абыходзіць зараз? Чаго ж такам была патрэбная Лу, не Сэм, не Фрэджайл. Мы ж не ведаем увогуле, хто такая Лу.
Вось гэта цікава. То бок, ну, яна магла быць камусьці патрэбна, проста мы нават і не разумеем, чаму яна камусьці можа быць патрэбна, таму што мы не ведаем лук. Вось гэта BT. Абыдзем. Спадзяюся, дыхалкі нам хопіць на гэта. Навошта абыходзіць BT? У нас ніякай зброі няма. Вітаю, справовы. BT вось гэтыя пачвары. Калі яны нас атакуюць, то яны паспрабуюць нас... Спачатку яны паспрабуюць нас уцягнуць. З'явіцца іншы тып BT, паляўнічыя. Паляўнічыя будуць нас зацягваць далей у смалу. І... Так, добра. І пасля гэтага... Я спадзяюся, яшчэ тут... Разумеў. Так, нам туды бы прабрацца. І, карацей, пасля гэтага з'явіцца ўжо... Я не памятаю, як он тып трэці называецца, але калі яны паглынуць нас, то адбудзецца выбух. І гэты выбух знішчыць усё навокал, поўнасцю ўсю мясцовасць. Адзіны спосаб гэтага пазбегчы, альбо забіць... Альбо пазбегнуць іх, альбо забіць. Забіць мы для нас зараз не опцыя, таму што у нас зброі проста няма. Мы без нічога. Спойлеры будуць жорсткія да другой часткі. Я ўжо паўтараю, зараз людзей усё больш дадаецца. Калі вы не глядзелі папярэдні стрым, я раю вам зараз жа выйсці і пайсці паглядзець папярэдні стрым, так асабіста канцоўку. Вось, бо будуць жорсткія спойлеры. Ну, тыпу, да Stranding другого. Калі вы іх не баіцеся, то... Што? Калі вы іх не баіцеся, то я вітаю на стрыме без праблем. У сэнсе? Пачакайце-ка. Ён жа прама сказаў, што яна мертва. Я падумаў, што гэта дакладна. Зразумеў. Мо гэта сон, так. Гэта хутчэй за ўсё сон. Гэта не сон. Ён сапраўды сябе застрэліў зараз. Я не ведаю, ну, глядзіце, рэпатрыяцыя і вяртанне ў цела ў сам адбываецца толькі тады, калі ён рэальна памірае. Сам рэпатрыянт — гэта тыя, хто, калі яны іх выкідывае на бераг, яны паміраюць, яны вяртаюцца назад. Яны не могуць нармальна памерці. Ну, сам, па сутнасці, у нас адзін. Такіх не шмат. Ну, вельмі не шмат, але нават яшчэ больш рэдкія супадзенні — гэта наяўнасць думс, то бок, ну, адчуванне пачвар, і магчымасці вяртацца. Гэта ўвогуле робіць сама унікальным, так? У гэтым сэнсе. І ў выніку зараз мы, калі рэпатрыяцыя, вось момант рэпатрыяцыі ёсць, то гэта хутчэй за ўсё не сон. Я проста не разумею, чаму яму такое... Ну, можа, яго рэальна ўжо галюцыніруе. Вось. Яна памерла, але ж ейны BT залез у капсулу. Так, але гэта смерць. Ну, ўсё роўна. Ну, тыпу, ты не можаш вярнуць... Адзіны рэдкія выпадкі, калі вяртаюцца, гэта, напрыклад, Хартман і Сэм. Ну, Хартман за іншай асаблівасці. Ён як бы памірае, у яго сэрца спыняецца, і кардыорэгулятарам яго вяртае назад. Вось, кожныя некалькі хвілін. То бок ён там жа існуе па 10-15 хвілін. А вяртацца ўжо... Да зараз вярнуся, проста, ну, як бы, пакуль мяне ёсць магчымасць, я магу трошкі за лор патлумачыць. Вось, таму што гэта якраз стан смерці для Сэма, але зараз будзе вяртанне. Ладно, можа і сон. Можа ўсё ж такі і сон.
Sam, I know there's nothing I can do to make it right. I know. Sam, stop hurting yourself. Please. Give me the gun. There is nothing left for you here. Nothing but sadness and regret. You can't go on like this. Come take a walk with me. Я так разумею, што пісталет пусты зусім не таму, што ён расстраляў яго дзесьці. Я думаю, што ён сапраўды застрэліў сябе ўжо ўсім рэвальверам. Проста гэта яму не дапамагае з-за рэпатрыянта. Ён проста вяртаецца і ўсё. Мне вельмі шкада Сама зараз у гэтай сітуацыі. Гэта проста каб здаў чалавека жыццё. Come meet my crew, Sam. Ён рэгенеруе таксама? Не, тыпу, ён проста вяртаецца поўнасцю. Неважна, як ён помер. Ён поўнасцю вяртаецца з целам. Скажем так, новым. It's time for you to hit the road and start a new journey. Дэталі гэтага ніколі не тлумачыліся наконт гэтага. Канец ужо другога эпізоду, адразу трэці. Дробридж. У капсуле Бетілу, так. Тое, што ад Лу засталося. Потому что, калі вы толькі-толькі падлучыліся на стрым і не ведаеце, што адбываецца, мы самі ні халеры не ведаем, але ўсё складаней. Я вам раю ісці і глядзець канец папярэдняга стрыма і потым ужо наганяць гэты шмат падзей. Інтаксікацыі яго пазбавілі зараз. Зараз знізіўся ўзровень алкаголю ў крыві. Wait, hold up. Where's the pod? Where's Lou? Зараз наконт геймплея яшчэ паразмаўляем, катсценкі ідуць. Добра, гэта якраз такі даюць адпачынак. Вітаю. Што ж ён шэры, яны зараз на караблі, да гэтага мы зараз да ўсяго дабяромся. Па-першае, насамрэч нам як бы не тлумачылі яшчэ, чаму шэры, але я здагадваюся. Давайте пра геймплей. З геймплеем ўсё прапусціў там аказлу. Я вельмі раю паглядзець, калі вы далучаецеся вось толькі зараз на стрым, я вельмі вам раю паглядзець канец папярэдняга стрыма. Проста катсцэну як мінімум. І потым ужо ісці, як бы наганяць пачатак гэтага стрыма. Я магу патлумачыць, што ў пачатку гэтага было. Бо, як бы
Усё складана. І зараз яшчэ пытанняў. У нас быў там таймскіп пасля першага эпізода у 1 месяц. І мы сустракаем Сэма, які поўнасцю разгублены, і вось мы тут як бы зараз на караблі, які дзесьці... Канец мы бачылі. Ну добра. Ну, гэта ты бачыў, просто зноў жа людзі дадаюцца і не ўсе разумеюць. Давайте так усім... Зараз будуць спойлеры. Калі вы не глядзелі, то раю паглядзець, але зараз мне прыйдзецца спойлеры казаць. Лу памерла. Лу гэта Бібі, з якімі нас звязвала ўсю першую частку. Мы, па сутнасці, з ёй прайшлі ўсю першую частку. І сам ужо ў другой частцы за ёй сачыў літаральна як за сваёй дачкой. Вось. І яна памірае ў канцы першага эпізода. Застрэльвае, нейкая групоўка напала на дом, і пакуль Сэма не было, у выніку стрэлілі ў Фрэджайл і забілі Лу. Ад Лу засталася толькі Біч-сын. То бок, па сутнасці, яна мёртвая, і ёсць толькі яе адлюстраванне ў гэтым сусвеце. Вось такая прыкладная сітуацыя. У нас быў таймскіп, мы не ведаем, чым займаўся Сэм, але па выглядзе ён спрабаваў сябе забіць шмат разоў ужо. Вось. І вось зараз прыходзіць Фрэджайл і кажа, спрабуе яго выцягнуць з яго стана і прапануе сесці на карабель. Карабель незвычайны. Гэта як лётаючы карабель, але ён плавае ў смале. На цывілізацыю 5 адпраўляецца 9500. Дзякуй вялікі. Вось. Такая вось складаная штука. Мы зараз на караблі, які падарожнічае ў смале, а смала гэта па сутнасці мы нічога не ведаем пра смалу. Шчыра, для нас гэта для мяне, для чалавека, які прайшоў першую частку 3 разы, смала гэта просто смала. Гэта жыжа, якая не дазваляе нармальна хадзіць і нічога нармальна не можа як бы падарожнічаць скрозь яе. І ўсё, і адтуль звычайна могуць, калі вылазяць біці, яны часта з'яўляюцца разам з гэтай смалою. Як яна працуе, у чым яе сэнс, я вам не патлумачу, так што яшчэ паглядзім. Вось, знаёмыя нам пабудовы былі пашкоджаны падымаючыся вадой, там зараз на лакацыі вада падымаецца. Смала самы бескарысны рэсурс у першым выкідзе смерці. Такое, так. Для тых, дарэчы, пра геймплей. Вяртаючыся да пытання пра геймплей. Геймплей у Death Stranding гэта сімулятар хадзьбы, гэта без пытанняў, гэта літаральна сімулятар дастаўшчыка піцы і пракладчыка інтэрнэта. Гэта праўда. Гэта, па тыпу, ўсе, што наконт яе жартуюць, гэта праўда. Аж мурэдная гульня. Вам вельмі, калі вы не гулялі, хадзіць у ёй вельмі прыемна. І гэта вельмі цікавы геймплей. Так што раю вельмі першы Death Stranding, зараз вельмі раю другі Death Stranding. Яшчэ нюанс. У нас усё ачмурэдны сімулятар хадзьбы. Так, хадзіць вельмі крута. Гэта вельмі дзіўна гучыць, асабіста з-за таго, што сімулятар хадзьбы, як бы, звычайна, гэта, па сутнасці, напад на гульню і кажа, што, херня нейкая. Па тыпу, ты ні халеры не робіш. Тут якраз такі момант, пакуль вы ходзіце, вы, насамрэч, гэта самае. Вы, як бы, пакуль ходзіце, вы якраз такі часта ўзаемадзейнічаеце з усім, і гэта, насамрэч, актыўны геймплей. Хадьба — гэта актыўны геймплей тут. Вось. Хоць і павольны, ён не спяшаецца нікуды. Гэта, ведаеце, як, не ведаю, сімулятар дальнабоя, так? То вы па тыпу, і што вы, нават, я скажу, сімулятары дальнабоя у вас менш актыўнасці і прыняцця рашэнняў, чым тут, як бы, тут часта бывае, што патрэбна прымаць рашэнні больш актуальныя, і у вас не настолькі зацягнутыя, як бы, падарожжы ў гэтым сэнсе. То бок вы зразумелі, гэта геймплей, гэта насамрэч геймплей, гэта не проста заціснуў кнопку і ідзеш. Вось. Вось, знаходзіць гэты сімулятар кур'ера нудным, нецікавым і так далей. Так, я разумею, пры гэтым я разумею, што можа не падабацца людзям. Але гэта гульня павольная. І так жа сама, як не ўсім падабаюцца нейкія гульні тыпу SnowRunner, там, альбо MudRunner, альбо, не ведаю, Euro-Truck сімулятара. Я разумею, чаму гэтыя людзі не ўсім падабаюцца. Просто што гэта, уявіце сабе, калі вам на вось гэта, на чысты сімулятар там вось нейкіх падарож, наклалі здаравенны кавалак сюжэта, так? Па тыпу гіганцкія катсцэны і развіццё падзей. І важных падзей, і вельмі чулівых такіх падзей, як бы сур'ёзных. Вось, і яшчэ асяроддзе дзіўнага дадалі. То бок атрымліваецца, як бы склалі два жанры, і не заўсёды ўсім такая камбінацыя спадабаецца. Мне падабаецца і сюжэт, мне падабаюцца і сімулятары, таму для мяне гэта проста цудоўная камбінацыя. Увогуле файна ўсё працуе. Вось. Нават калі вам проста цікавы сюжэт, вы можете проста для сюжэта яе праходзіць, і вам будзе файна. Калі вам падабаюцца толькі сімулятары, вы можете добра пабавіць час. Усе гульні камусьці да не спадабаюцца. Гэта праўда, гэта праўда. Вось.
У смале можна утылізаваць смецце. Так, праўда. Гэта адзінае карыстанне яе, па сутнасці, што прыдумалі. Мы не ведаем, што з ім адбываецца. Так, так. Смала вельмі падазронная субстанцыя. Будзем працягваць зараз далей. Па сюжэту я вас нагнаў ужо. Мы на караблі, які падарожнічае скрозь смалу. І з-за таго, што, дарэчы, вось гэта, ну, кажучы пра колер, ужо апошняя рэч, якую я не сказаў. Колер Сэма, ён дзіўны, так? Звычайна так выглядае чалавек на пляжы. То бок я ўжо расказваў на папярэдні раз, што такое пляжы. Пляжы — гэта месца сутыкнення сусвета смерці і жывых, так? І на гэтым пляжы, як бы звычайна, жывы чалавек выглядае вось так. Ну, звычайна. Ну, як мінімум, сам выглядаў, калі ён там на пляж трапіў. Вось, ён таксама быў негатыўным. Вось, калі ў жывую трапіў. І вось зараз, па сутнасці, мы хутчэй за ўсё дзесьці блізка. Смала можа насамрэч неяк звязана, ну, з берагам, яна дакладна звязана, проста як невядома. Вось. Так, давайте памыемся. У сябе трошки прыйдзем. У нас галасаванне сёння будзе скончвацца, нагадваю, першый, аж дрэнна глядзець на гэта. Непрыемна. Ну, у сэнсе, што ён паўсюль убачыць. Мне вельмі шкада. Мне так шкада сама зараз гэта вам проста не патлумачыць. Галасаванне ўсё яшчэ працуе. Яно актыўнае, бот працуе. Усё можна закідваць пункты на гульню. Заўтра будзем гуляць тое, што пераможа. Вось, і будзем працягваць. Адзінае, што вы не ўбачыце спіса лідараў справа зверху, карыстайцеся, калі ласка, камандай топ. Мы зробім наступную перастанову, як мінімум на наступны тыдзень. Аўторкавы стрым будзе ў чацвер, то бок тое, што мы ў рулетцы выкінем у пятніцу, яно будзе ў чацвер. Гэта спецыяльна, каб вам было бачна спіс галасавання і было зручней, так? Сёння будзе так, што будзе толькі паведамленне за 10 хвілін, то бок звычайныя чатавыя каманды, вось яны будуць працаваць. На жаль, алёртаў таксама няма, на Divinity Original Sin 2 9500 адпраўляецца. На жаль, паведамленняў, ну, алёртаў нават не выскаквае. Вось такая справа. Сам Бібі, так. Ну, гэта самае. Спойлер да першай часткі, для тых, хто не ведаў. Сам з'яўляецца Bridge Baby. Ось, па сутнасці. Гэта вельмі моцны спойлер для першай часткі. Капец, які моцны, насамрэч. І, дарэчы, што цікава, не зусім абавязкова. Гэта вельмі цікавая дэталь, але яна не вельмі далёка кудысьці ідзе. Яна тлумачыць некаторыя рэчы, але не з'яўляецца там так асновай сюжэту, скажем так. Мне падабаецца, што ў Кадзімы даволі часта такога, у яго ёсць сюжэтныя нейкія дэталі, вось, абсалютна мелкія, пра якія вы нічога, якія не вядуць да нейкіх развязак вельмі моцных, але яны, скажем так, проста тлумачаць лор, але яны могуць быць важна сюжэтнымі. Ну, па тыпу, яны дадатковыя лініі сюжэта, якія зусім не абавязковыя. І такіх даволі шмат бывае. Гэта па розных, напрыклад, Metal Gear'ах такое можна назіраць. Так, я нешта прапусціў, мне падаецца. А не было, што тое, што пакінулі ў смалу, пралятае на бераг, на бераг Брыджыт. Не ўпэўнены. Не ўпэўнены. Чаму ў Death Stranding 2 не больш няма энергосаў, толькі вада і чай і гарбата? Я халера ведаю. Ну, як бы, усё, стареем, эра энергетыка ўжо скончваецца. Цікава, што мы не можам нічога рабіць, а толькі патчы рабіць. Па сутнасці цікава, так? То бок узаемадзеянне ні з чым больш нельга рабіць, толькі патчы на бэкпэк, на заплечнік это накідваць. Я тады офігела. Пра маму сястру я мела падазрэнне, вось пра тату Міклсона было нечакана. Так, так. Гэта адкрыццё вельмі нечаканае, але насамрэч, што цікава, яно нікуды не вядзе. Типу, табе пракідваецца гэта ўсю гульню, але ты гэтага не ведаеш. Так. Come on, I'll help you get your bearings. This is the ship's armory. Here you can check your weapons and put them through their paces. These rooms over here belong to other members of the crew.
They're pretty much the same as yours. And the shower's down at the end. This is one hell of a ship you got here. Courtesy of the UCA, I'm guessing. No. As I told you, Drawbridge is a civilian outfit. But we do have a generous patron with access to plenty of capital. Хто ж це вам допомагає Sounds таки? like a UCA big shot. Don't ask me. We've never met face to face. На DaVinci Original Sin проводится 900 в Америке. Seriously? No better than to believe that bullshit. We've both been used and lied to before, it's true. But as long as they keep up their end, I won't pry. Нехта вельмі магутна дапамагае ім, Drawbridge, камандзе, але яна не дзяржаўная арганізацыя, яна сама па сабе. Fragile таксама шэренька. Так, то бок яны ўсе, па сутнасці, ў гэтым стане дзіўным. The bridge of the DHV Magellan. It's always like this when the DHV Magellan's on the move. Meet Tarman, our resident doctor and geophysicist. Доктор He's геофізик, also the Тарман. captain and pilot, in case you hadn't noticed. And a fellow doom sufferer. The NAV Katoczek. console offers a direct connection to the Tar currents. The downside being that we all have to bathe in Caralium. Happy to have you aboard, Sam. You'll have to excuse me if I don't shake your hand. You steer this ship solo? Yeah, though the computer does most of the work. So this is a submarine? Spot on. We dive into the Tar and use it to travel under. Угу. Just beneath the surface of the Earth, there are currents we can ride almost anywhere. So what's your role in all this? Me? I make sure Drawbridge's grand plans go off without a hitch. So you're the commander? That's right. These days I'm fragile in name only. Huh. So where are we headed? At the moment, we're bound for the Plate Gate in Mexico. The one that you put on the network for us. Our destination is on the other side, Australia, which we've been asked to link up next. You know, the problem is not everybody wants to be part of the UCA. That's not the plan, Sam. The UCA isn't looking to expand its borders. Just like with Mexico, they want to bring new regions into the network. That's our last, best hope of saving the world. Which is why we're here. Or more importantly, why you're here. Well? Ah, so Lou is the child's name. Hello? Excuse you. I too am a member of Drawbridge, believe it or not. It is an Witanczki. honor, Sam. Is that a puppet? What? A puppet? No, no. No, I am alive and my own master. This is Dahlman. A man whose cow wound up stuck inside a... Well, you get it. He used to be a spirit medium. When I was still flesh and bone, of course. Regrettably, my transformation cost me my talents. Lou, where are you? Sam, that pod is empty. Oh. You know, no one should have to suffer such loss. Давайте я зараз прыпыню, з-за таго, што кацана доўгая, і яшчэ невядома, колькі наперадзе кацана, хутчэй за ўсё некалькі, так? Так. Фрыджал таксама шэренькая, так. Перш частцы за эстэтычнае паленне адказваў Мэц. Вось, карацей, з гэтым самым. Давайте трошкі персанажаў. Тармен, гэта навігатар, кіраўнік карабля, канкрэтна той, хто не капітан, а па тыпу кіруе караблём. Вось, і
хто у нас яшчэ? Ну і надчасовы лекар і геафізік, то бок. Па сутнасці, большасць каманды карабля ён толькі ў адзінку. Яны падарожнічаюць пад паверхняй зямлі нейкім чынам скрозь смалу. Смала часта з'яўляецца ў раптоўных месцах, у абсалютна на роўным месцы, без ніякай логікі. Таму, ў прынцыпе, лагічна, што я не ведаю, карацей, хутчэй за ўсё гэта прастора нейкая. Я не магу сабе гэта патлумачыць, незразумела для мяне. Вось. Далей Долман. Долман гэта, вось гэта чэл лялька, яго душа яго трапіла ў ляльку, як можна пабачыць. У ніякага больш тлумачэнняў наконт яго нам не даюць. А цікавы каментар, тое, што для Долмана, ён тое, што ён кажа наконт вось гэтай капсулы з BB, ён кажа, што яна ўвогуле пустая. Магчыма, у Сэм тут две рэчы можа быць. Долман, у яго няма думс, ён не бачыць BB. Так, унутры не BB, а BT, як бы. BT, BB, как бы. Зараз, гэта вельмі дзіўна. Карацей, адлюстраванне Лу ён проста не бачыць. Ён можа памыляцца. Гэта бярем на ўвагу, проста таму, што ён можа не бачыць, для яго гэта проста пустая капсула. Альбо у яго ёсць думс, і ён ведае, што у Сэма проста, скажем так, траўма. Ён проста траўмаваны, і ён бачыць унутры капсулы Лу. Тарман Смоламен? Так, Смоламен. Літаральна. Чалавек смала. I understand. Believe me, I do. Which is why, yes, I think you two should go on one more adventure. What are you talking about? Well, take Lou. Yes, and link up Australia together. Like you did before in America. Ён прапануе далучыць Аўстралію яшчэ да сеціву. Sam, we've arrived. In case you're wondering, my hand is traveling through the tar currents, which is lucky because that's what allows me to keep this ship on course. We're by that research lab you linked up last time. The DHV Magellan can travel to and surface anywhere, provided it's within network coverage. A genuine mobile base of operations. Still not fully equipped, though. It doesn't have any proper guns. Need to fix that at some time. Anyway, the DHV Magellan's here to back you up. As always, you'll be the one leading the way to expand the network. We'll be right behind you, providing you with support. Just so we're crystal clear, Sam. Our mission is to connect the whole Australian continent to the existing chiral network here in North America. From halfway around the world, how are we supposed to do that again? By using the Mexican plate gate. One you already put on the grid, remember? To get started, all you have to do is cross over and connect your Cupid to the nearest chiral network terminal. As you extend coverage, we'll move the DHV Magellan to keep up. And you'll of course be traveling with your child. I mean, that's what Lou would want, right? A grand new adventure with Daddy. I'm excited for you. Go and get your gear sorted. We'll be waiting. Блін, просто бяруць і карыстаюць траўмаванага чалавека, на мой погляд. Так, праверыць Лу. Але ж няма ніякай Лу. Няўжо гэта проста поўнасцю ўсё траўма? Ready for another trip with Daddy? Okay, kiddo, let's go. Блін, гэта нават яшчэ больш напружваюча. Што цікава, так? Я карацей, ведаеце, я думаю, што у нас будзе момант, калі я такі, сюжэт цікавы, але я бы зараз, можа быць, пабудаваў бы дарогі, так? Але вось зараз я не ўпэўнены. Я такі, можа, мне вельмі цікава, што далей будзе.
Не думаю, што людзі без дум смогуць усяляцца ў лялек. Мне падаецца, могуць. Ну, тыпу, залежыць ад яго эксперыментаў, як ён гэта рабіў. У любым выпадку трэба глядзець. Тут свая сітуацыя можа быць. Так, прыватныя пакоі. Так, мапа Магеллана, то бок карабля. У Магеллана 3 паверхі. Мы зараз на самым ніжнім. Добра. І вось яна мапа... Чаго? Цікава, мы да брамы не здольныя дайсці? Не, мы здольныя дайсці да брамы. Мне цікава было б паглядзець на браму. Ну, вось, па тыпу, самастойна сваімі вачыма пабачыць. Дарог яшчэ няма, каб будаваць. Не, ну я глобальна, я не пра дарогі кажу літаральна, я кажу абстрактна. То бок, ну, узяць ды і пабудаваць гэты самы проста сувязі. Ось, дарэчы, пра Долмана я бачыў паведамленне, так, я ўсё прачытаў. Ну, будзем глядзець тады, будзем глядзець. Яшчэ. Так. Прывесці сябе ў парадак. Мне ж па сюжэту туды трэба. Но я пакуль буду ісці па сюжэту, пакуль я не адчую, што гульня мне такая... Вось зараз зробім перапынак. Ну, вось да таго моманту я буду як бы прасоўвацца па сюжэту. Мне вельмі проста цікава, што далей. Пафарбаваць валасы? Балончыкам? На якісьці момант нас адпусцяць. Ну, там як бы ў пачатку адпускалі. Вось, можна было па сутнасці займацца сваімі справамі. Але мне было цікава, што там злу, і я як бы проста пайшоў далей па сюжэту. Вось, так што я думаю, у нас, у прынцыпе, так далей і будзе. Ну все, можна выхад. Так, што? Новая трэніроўка ў VR. Не вельмі цікава мне гэта іх VR-ныя трэніроўкі, шчыра. Зусім не зацікаўлена. Што там яшчэ? Проста каточак? О, каточак. На паверхню? А, нельга па караблю проста пахадзіць. Я ж давай па караблю пахадзіць. Давайте туалетом скарыстаемся хоть. Где у вас тут гальюнчик? Ну, добра, правялі сябе ў парадак, наколькі гэта магчыма. Пайшлі на паверхню. Ну, я кажу, вялікая трагедія. Так. Гэта ў папярэдні раз аж абмяркоўвалі, што, тыпу, няма магчымасці абіраць, як у туалет сходить у душ. Просто адразу ўсё по тыпу залічваецца. Блин, такі геймплейны момант прадзяўблі. Sam, would you mind if I joined you? Humor him. His knowledge and experience will probably come in handy down the road. Yes. Really, Sam? Мне падаецца, вось гэты момант я яшчэ ў трэйлерах быў. Я думаю, што гэта 100% спасылачка на God of War. Прям амаль 100%, і мне падаецца. Калі ён яго ззаду спрабаваў падвесці, ён такі, не-не-не. На задніцы я сядзець не жадаю, давайте сперадзі. Блин, а што ён бачыць? Што гэта?
Якого хера? А може вернуть, можна вернуть волоси? Я не ведаю. That just now. You saw it too, huh? Let's just say it's nothing new. I always got these flashes when I hooked up the pod. Ah, the bleed-through effect, wherein the BB's memories are conflated with one's own. I'm sure someone explained it to you before. Though this is a little different, of course. Так, это вядома, гэта іншае. Shit again. Карацей, для тых, хто не ведае. Do you read me? You'll first need to access the Mexico side plate gate terminal. Просто так у Австралію ми не трапимо, нам треба до брами добратися. Take the DHV Magellan and regroup at your position. Зразумеў. Зараз мы гэта зробім, я на паузу пакуль пастаўлю, каб гульня мяне далі не зацягнула размовы нейкія, яна любіць гэта рабіць. Так, яшчэ затапіла. Рака разліваецца тут, пашкоджанне будынкаў ёсць. Што я хацеў сказаць? Дык вось, пра вось гэты эфект, то, што мы бачылі зараз кат-сцэну, гэта эфект, для мяне ён проста незразумела, чаму ён зараз адбываецца. Як звычайна гэта працуе? Для Сэма, гэта выключна спойлеры для першай часткі. Ёсць такі эфект, калі ты падключаешся да BB, успаміны BB і твае ўспаміны, яны пачынаюць схлёствацца. І ў выніку ты бачыш як бы флешбекі на ўспаміны BB, а BB бачыць твае ўспаміны. Ну, альбо неяк па-іншаму. Тут ужо дэталі якраз з першай часткі, што сам час часу бачыў свае ўспаміны. Вось, і ўсё гэта перамяжаецца, у выніку вы можете як бы назіраць вось гэты эфект прасочвання, яны называюць яго, яно па тыпу так, прасочвання па сутнасці. І у гэты раз, нагадваю, мы да капсулы падключыліся, у якой нічога няма. Тое, што мы бачылі, не падобна ні на ўспаміны BB, ні на нашы ўспаміны. Што гэта за галера была, невядома. Чаму Долман іх бачыў, гэта яшчэ больш дзіўна. Так, я ведаю, так. Пазерскі зараз тлумачыць у чаце, што гэта паварот такі сюжэтны быў у першы час. Спойлеру будзе да халеры, калі што. І калі вы не зразумелі яшчэ, то так. Я папереджаў яшчэ на самым першым стрыме. Вам раней ці пазней заспойлерыцца ўся першая частка. Тут не пазбегнуць гэтага. Таму што разважанні могуць быць вельмі важныя. Так, гэта была бойка з босам у гэтым жа месцы, так. Зараз тут размешчаны карабель Магеллан. Прыгажосць такая. Прыпаркаваўся. Што такое? Кровавая граната. Тут запытваюць дапамогі. Я не бачу, што канкрэтна запытваюць. Не, пачакайце-ка. Зброю. А мне ёсць? Мо гэта ўспаміны капсулы, гэта яшчэ больш дзіўна. Тыпу, там жа няма нікога жывога. Некай зброі ў мяне няма, таму падзяліцца ні з кім не магу. Ладно, пайшлі. Што гэта за гук? А што за перекінье такое? Оп, карабельчик. Нас высадзілі зараз, мы павінны да брамы дабрацца ножкамі і тады ўжо... Блін, прыгажусь. Вау, вось гэта просто, давайте скриншот. Блін, гэта такая, ведаеце, у Кадзімы часта, ну, не час часу, часта у яго ёсць такія вось цікавыя спалучэнні па тыпу звычайны пейзаж нейкі, ну, даволі звычайны. Вось, і раптоўна у вас вось гэта высокатэхналагічная штука нейкая. Гэта працуе таксама так з метал-гірамі нейкімі, ну, яны таксама часта бываюць, ну, проста быццам бы не адсюль. І вось тут візуальна яно літаральна прям узмацняе яшчэ гэты эфект.
can take stock. Decide what's next. А що він робить? Я так розумію, він збирається і відправляється, так? Мені цікаво, мені вельми цікаво за ним просвідчити. Ви бачите, ніяких сюжетів далі не буде. А чому він просто крутиться? Виглядало так, бо він потрактовується для відправлення, так? А зараз він просто льотає. Просто не сидиться ему. Отлежал у свой собі низ и, короче, подлетел просто как простей было, так? Коли подаешь до його, то зможеш на його завести. Ну, я зараз не могу, тому що заблоковано. А, ось можна натиснути по типу запитати. А, и ось я мгновенно, короче, отправляюсь внутрь. Не, я просто подумал, что може анімація нейка, може нечто робити буде. Ну ладно. О, а я могу просто походить по кораблю, не? Гэта магчымасці нема? Просто мапа як бы корабля ёсць. У прыватны пакой отправиться. Активовать терминал. Ладно, добро. Не и не. Не дозволяем. Я желаю по кораблю просто потусить. Тут вельми активно зброю запитывают. Я иду, что там подбираю, все заберу. Я все равно налегке. Просто все, что трапить, подбираю могу. Там есть знак, это груз до лаборатории, а мы литерально мимо лаборатории пройдем. Там подойдем, зараз заберем его. Ну реально просто стоїть, крутиться. Нічого більше не робить. Давайте тут обидим трохи. Там простей, мне подається идти. Ну, калі быў момант таго, што сам красіць, фарбуе сабе воласы, да ё-моё, штосьці такое. Калі быў момант такі, я думаю, што ў гульне будзе магчымасць фарбаваць яму воласы ўвогуле. Ну, тыпу, дзіўна, ну, у прынцыпе, Кадзіма такое часта робіць, але ўсё ж такі я спадзяюся, што гэта не проста разовая штука. Так, доставочка. Это то, что мы подобрали литерально по дороге, это наш не основной квест далеко. Я зараз с собой наберуся рештунку яшчэ, у нас же ні халеры няма. Коты носятся яшчэ навокал. Мы, карацей, наробім зараз рештунку рознага і пойдем. Ага, что гэта разовая штука, блин, шкада. Это шкада. Оп, другі ўзровень.
Ні халери подскочила. Амаль 3 зорки. If only everyone was as kind as you. Take this. Додаткове броня на наш мотоцикл. Чудовно. You'll find that you can claim more materials from our stores. І більше матеріалу. This schematic is for additional armor that can be equipped to track cruisers. Provides added protection for the man in the driver's seat. For that extra peace of mind when you've got to cut through enemy territory. If you like the sound of that, try customizing your tri-cruiser with it. I'll see you around. Так. Order completed. Я зараз нароблю. Мені сподобається. Я на усілякий випадок. Так. Один автомат буде. Трековий обуток новий. Нехай буде підвішений. Зроблю собі пістолет. Буде на боку. Більш моцні гранати. Есть. Один спрей. 2 лестницы. И 1 якорь. И 1 PCC. Это по типу на ўсё, што магчыма, я падрыхтаваўся, на мой погляд. Давайте раздрукуем. Нормально мы так з'едаем ресурсаў, дарэчы, я так гляджу. Ну, і раздрукоўка, як бы, я разумею, такая сур'ёзная, я даволі шмат забіраю, але ўсё роўна. Так, гэта ўсё. Цудоўна. Забіраем. Так, нешта я зрабіў. Мне падаецца, што гэта такі азіянскі інструмент апавядання. Дзіўна, што не ў чырвоны. Ну, скажем так, я бы сказаў, што ён кадзімаўскі. Кадзіма нават сярод японскіх геймдэваў вылучаецца. Ён не зусім стандартны ў гэтым сэнсе. Тое, што мне вылучылі. Не, я просто пра тое, што якраз такі у першай частцы было да халеры ўсяго. Тыпу, на базе вы набіраецеся, і там просто прорва гэтых металаў, рэсурсаў, і нават можна не задумвацца. А тут даволі сур'ёзная кропка такога ўзаемадзеяння, і ў мяне, па сутнасці, мала рэсурсаў. Ну, я пра тое, што менш рэсурсаў, чым у першай частцы. Вось маё меркаванне. Я так скажу.
Я зараз скріншотик зроблю. Оп. Термінал Кюпіда до Абрами ми можемо підключити. Нагадую, який прикладний розклад. З Абраму відправляли дрона, і як визначився, він відправився в Австралію. У нас молока не лясне у металічної драбини. Може ляснути, я навіть не здивлюся. Але сам репатріат, йому пофіг. Я думаю, зараз він увогуле в такому стані, що він на все готовий. Так ось, каратей, глядіть, яка штука. Уже була навіть у Австралію відправлялася груповка, яка підрихтовувала термінали. Тобто, по сутності, усе є, просто сувязі немає. Ось, так що давайте підключати. Брама з гэтага боку. Пройсти, я думав, їй потрібно Кюпід подрубити. Ну, давайте пройсти праз браму. Браматрус. Воу. What's the deal with them? I've never seen them before. They almost look like they're on a pilgrimage. They can just waltz right through the gate like that? It would seem so. Once you extend coverage into Australia, the chiral network should afford us some additional security. Or at least allow us to maintain a record of whoever uses the gate. It bears repeating that the UCA does not intend to restrict access to it. They only want to ensure safe passage for everyone traveling between the continents. Ось на браму. Brace yourself, Sam. It's a gatequake. Oh, and the big one at that. Let's make our way through the plate gate. Carefully. Калі мы пракінем хіральную сувязь у Аўстралію, мы праход будзе проста зафіксаваны. У чырвоным гэта хто? Літаральна ніхто не ведае. Ні мы, ні яны. Ну, ні мы, як гулец, ні нават персанаж, які з намі дадатковы, як інфарматар наш, Долман. Які цікавы момант, што Гейтquake Браматрус, так. Дык вось, калі мы пройдзем праз браму і ўсталюем сувязь, хіральную сувязь з Аўстраліяй, атрымаецца наступная рэч. UCA увогуле, ну, по типу, об'єднані бункери, карацей, Америки, ну, об'єднані городи Америки, ось. Яны, заўсёды ідзе размова про те, што яны спрабуюць кантраляваць, але не, ідэя ў тым, тыпу ідэя ў тым, што яны просто збіраюцца забяспечыць бяспечны пераход паміж кантынентамі, по типу, просто ўзмацніць сувязь гэтую. Але таксама дасць магчымасць хаця бы ведаць, хто скрозь гэтую браму ходзіць. Хто гэтыя людзі, мы не ведаем. Нам літаральна ні халеры невядома пра іх. Проста нейкія людзі праходзяць праз браму, і яны могуць праз смалу праходзіць яшчэ. Вы бачылі, яны са смалой з'явіліся літаральна. Мне спадабаўся гэты эфект, калі яны падыходзяць і такое адлюстраванне насупраць іх. Яны проста як знікаюць у нікуды. Нападалі нейкія чырвоныя, так, таксама, але гэта былі іншыя чырвоныя. Ну, вядома, што хутчэй за ўсё яны могуць быць звязаныя, проста за колера, як мінімум. Але выгляд трошкі іншы. Ты былі як ваенізіраваныя чэлы, а гэтыя хутчэй як, ну, рэальна паломнікі, проста падарожнікі.
Той чалавек, які нам дапамог, таксама чырвоны, так? Так што гэта пакуль нічога не тлумачыць. Ну нічога дзіўнага, што хіральная брама будзе мець хіральная якасць. Ну вот і пол. Але толькі з іншага боку. Хіральнасць увогуле гэта якраз такі вось гэтае адлюстраванне. Тыпу падобнасць, але немагчымасць падобнасці. Ну, по тыпу у вас. Вау. Вось гэта таксама загадка яшчэ з першай часткі. Чаму 5 істот у паветры? Яны там віселі. Вось зараз зноў 5 істот. Я думаў, што гэта, ну, выміранні, звязана з выміраннямі, але магчыма не. Дзіўнае месца. Гэта дакладна Аўстралія? Я думаў, што гэта нашы сябры. Яны з'яўляліся нават у першай частцы. Яны з'яўляліся задоўга да таго, як нас шукаюць увогуле. Там было 5 істот у паветры, якія вісяць. Так што я бы сказаў, што хутчэй не, але дакладнага гульня дакладна не тлумачыць, што гэта такое. У мяне была тэорыя, што гэта выміранне, фактары вымірання. Так, я думаю, што гэта яны. Але чаму яны тут зараз? Недавымерлі. Ось. Ну, і па типу фактарам вымірання, просто яшчэ што цікава, фактарам вымірання, що выглядае у нас чалавечае, таму што ўсё яшчэ ідзе шостае. Для мяне заўсёды гэта было трошкі, вось, ну, і па лічбах сыходзіцца, так? Нават, па-моему, гэта пракідвалася дзесьці ў першай частцы. Для мяне, што для мяне не сыходзіцца, гэта тое, што чаму яны выглядаюць як людзі. Першыя фактары вымірання былі не для людзей, яны не павінны выглядаць як людзі. Чаму мы бачым людзей? Па-тыпу, я б разумеў, калі б там быў кіт, там, напрыклад, нейкія, альбо дыназаўры нейкія, ну, нешта такое. Дарэчы, дыназаўраў вы ўсё яшчэ не бачылі. Чаму мы не бачылі дыназаўраў? Дзе нашыя масавыя выміранні? Ну, зайцатрусы там, ну, вось, ну, такое, па-тыпу, я бы чакаў. Для мяне гэта заўсёды трошкі было дзіўна. Мне падаецца, што гэта, тыпу, гульня, тыпу, памыляецца. Ну, я не памятаю, хто пракідвае проста гэтую фразу і думку, але мне падаецца, гэта проста памылка. Альбо тэорыя фанацкая ўвогуле. Мне здавалося, там было нейкае тлумачэнне, але Рэгана захавальнік ведаў зараз. Ну так, я выбачаюся, мае веды, ну, і ўспаміны могуць блытацца, таму што я памятаю, ну, я гуляў, апошняе трэцяе праходжанне было 1,5 гады назад, 10-2. І, як вы разумееце, і гэта было не самае уважлівае праходжанне. Самае уважлівае праходжанне з чытаннем усіх нататак было ну, на выхадзе першай частцы. А не памятаю, калі там першая частка выйшла, она даволі даўно выйшла. Падключаем Аўстралію, першую браму. Ну, два бакі брамы падключаны павінны быць зараз. Гэта што? Вітаю ў Аўстраліі. У самым уваходзе яе.
Ну-ка. Мне цікаво мапу поглядеть. Гульня, дай мапу поглядеть Австралии. Thanks again, Sam. The Chiral network connection to Australia is holding steady. And you'll be happy to hear we made it here in one piece. И они так само добрались Just сюда. to let you know, when you come back to the DHV Magellan, our patron would like to talk Той, to хто імі керує, ну той, хто якраз таки фінансує, скажімо так, їх усю працю, ён жадав би з ім порозмовляти. До речі, як брама з гэтага боку виглядає? Цікаво. Так, Австралія, як ти виглядаєш? Мені цікаво. Давай. Воу. Гэта як? Бачыце? Вы бачыце, што тут? Гэта Аўстралія, каб вы разумелі. Ну, типу, я разумею, што яна ў паменшаным памеры, але гэта ўся Аўстралія. Ну, як вы разумееце, гэтай гары тут быць не павінна. Як мінімум. І дзюркі гэтай таксама. Але ў астатнім плюс-мінус межы захаваліся. Зноў жа, гульня трошкі змяншае як бы памеры прасторы, наш гара Касцюшка, ну вось хутчэй за ўсё вось гэта яна. Я думаю, самая высокая кропка вось тут гэта гара Касцюшка. Вось. Па ідэі, глядзіце, як звычайна працуе ў дэстрэндинге, так? Памеры у вас як бы мапы значна менш, чым да рэалістычных, яны нават і блізка не цягнуць. Але як каб вам проста пакінуць адчуванне, так? То бок геаграфічныя нейкія намёкі яны пакінуць. Але зноў жа у нас усё перамешана, пераблытана. Ну, вы бачыце, тут Аўстралія ледзь сябе нагадвае. Ну, мы яшчэ гэта забярэмся. Не, я, 100% туды палезу, просто так нават. Каб вось самую высокую кропку побачыць, вось гэтую, я так разумею, яна. Альбо гэтая левая самая высокая. Мы на абедзе залезем, там, без розніцы. Можа быць, на ўсе ўвогуле. Паглядзім. Так, добра. У нас... так, мы ж павінны паразмаўляць там. Я ўжо збіраўся ў Аўстралію тупаць. Далей. Цікава як. Вы бачыце, каля брамы вельмі туман моцны. Далей паўсюль даволі святло. У гальнях серыі карта паменшаная. Вось гэтаму ёсць тлумачэнне ці проста гульнявая умоўнасць? Гульнявая умоўнасць амаль на 100%. Калі Амерыку табе паказваюць, ты такі, я ж магу і нагамі просто пратупаць усю Амерыку. Ось. Не, гэта дакладна гэта сам, просто умоўнасць. Насамрэч сам ты прайшоў сапраўды ўсю Амерыку на сваіх дваіх. Так, паразмаўляць з галоўным. Нейкі чалавек фінансуе ўвесь праект Drawbridge. Гэта не дзяржаўная установа нейкая. Ну вось. Але хто бы гэта ни быў, мы зараз з ім пазнаёмся, магчыма. Альбо проста паразмаўляем. Thank you, Sam. I'd like you to meet someone. Мы яму ўжо не давяраем. Вось зараз я дакладна не давяраю. Окей. Charlie is Drawbridge's patron. Hear me out, Sam. I want you to help us bring Australia into the network. Drawbridge has been selected to oversee this critical operation. People saw what you did in Mexico and wanted more of the same. What are you trying to pull? There are reasons why I can't tell you who I am, Sam.
But to be clear, I'm not APAS, nor am I your enemy. What, you think I'm just gonna trust the words of some faceless mannequin? I need you to trust me. I'm the one paying for the ship and this whole operation at considerable personal risk. Nah, I want to see a face, or no deal. A face, very well. Since you won't take it from me, maybe it should come from someone you know. How's this? Pick one of your old comrades, and I'll speak to you with their voice. Who would you like? Who would you trust? Ах, вось. Блін, карацей, гэта нейкі Чарлі. Чым ён плаціць? Лайкамі? Ну, хутчэй за ўсё лайкамі. Як у рэальным жыцці. Дык вось, карацей, яго клічуць Чарлі, і ён кажа, што для яго небяспечна ўвогуле падтрымліваць нас. Ён не з'яўляецца часткай SAP, гэта якраз такі сістэма аўтаматычнай дастаўкі, якая поўнасцю, скажем так, пакрыла Амерыку, вось, і замяніла звычайных дастаўшчыкаў. Яна, па сутнасці, гэта дзяржаўная арганізацыя, і мы ўжо зараз не ведаем, хто гэтыя людзі, мы не ведаем, што там пазмянялася ўсё. Карацей, мы будавалі адно і адну Амерыку, а ў выніку атрымалі там зусім іншую. Там нейкая свая структура, абсалютна незнаёмыя людзі нам, халера яго ведае. Вось. І атрымліваецца, гэтай Чарлі кажа, што для яго не вельмі бяспечна нас падтрымліваць, але ён не з'яўляецца часткай SAP. Але паказваць свой твар ён таксама не жадае. Вось, прапануе нам паказаць, ну, прапануе нам як бы прадставіцца ў знешнім выглядзе іншага персанажа. Вось, па нашаму выбару, таму што, ну, твар ён не жадае паказваць, вось там манекен бачым. Вось, я абяру, ён прапануе, каму бы вы давяралі, так? І вось зараз нам прапануецца, хто бы нам з намі размаўляў. Давайте я беру... Я бы абраў, на выбар у нас ёсць 4 персонажы. Хартман, Дай Хардман, Дэдман, які ўжо рэальна Дэдман, ўжо рэальна сапраўды мёртвы, і Локна. Я бы Локна ўзяў. Давайте яе. It's been a while, but not really. Mulligan, Lochner, we're the same. Ага, гэта так будзе выглядаць. Гэта будзе даволі дзіўна. Трошкі крыпова нават. Sam, it's Hartman. Блин. Давайте Локна. Гэта якая... Гэта маці якая? Не, ну, і так і не. Ты бы наадварот абрала бы Дай Хардмана? Типу, з-за таго, што яму давяраеш? Я просто не ведаю, для мяне Дай Хардман не вельмі на... Ну, такі... Каб не давяраць. Наадварот. Типу... Я зразумеў. Окей, лагічна. Локне гэта як бы маці і не маці. Калі па першай частцы, то яна... Там персонаж аб'яднаўся. Там 2 чалавекі, 2 сястры аб'ядналіся ў аднаго персонажа. Ну, гэта спойлер. І ў той же момант гэта не халеры табе не патлумачыць. Але ну так, гэта аб'яднаная маці і яшчэ яе сястра. Гэта адзін чалавек становіцца. Па падзеях гульні. Sam, this is Дай Hardman. Блин. Мне не падабаюцца гэтыя варыянты. Не падабаюцца. І мне не падабаецца, што ён будзе выкарыстоўваць твар знаёмага чалавека. Давайте Дай Хардман. Ладно, гэта мае сэнс. Яму я менш за ўсё ўсю першую частку давяраў. І нават пасля канца гульні не вельмі застаўся манекенам. Ну, такой опцыі няма. Давайте Дай Хардмана. Это мае сэнс. Таму што мне трошкі крыжоў... Складана бачыць Локна, альбо... Усё роўна дрэнна. If this is a UCA sanctioned op, who knows about it? You misunderstand. Then again, there's a lot I still haven't explained to you, isn't there? I think it's time a certain someone made an appearance. I'd like you to meet the president. Что? Президент? Новый президент? Took over after Die Hardman? Not precisely. The UCA doesn't have a presidential system. У UCA ўжо няма прэзідэнцкай сістэмы. Дай Хардман быў адзіным і першым прэзідэнтам. Ага.
Previously, the president was subject to the will of the people via a popular vote every 4 years. Раней было голосованием обирался. It's far more efficient. Але EPS больше эффективно. Public opinion in real time and thereby determine the appropriate course of action. This led to the adoption of a new model. Новая модель, короче. Люди... You just told me he isn't really the president. Короче, люди одразу... Блин, как бы яны спыніліся, давайте-ка. Карацей, няма зараз выканаўчага чалавека, скажем так. Сістэма сочыць зараз за жаданнямі людзей, ну і па тыпу неабходнасцямі і ў рэальным часе. І, адпаведна, гэтаму прымаюцца рашэнні. То бок дэмакратыя прымае дэмакратыя. Тыпу рашэнні прымаюцца... Усе прымаюцца рашэнні, ну, агульныя. Вось. Без пасрэдніка. А калі абраць кагосьці, каму мы давяраем, мы можам па інерцыі залішне давяраць гэтаму манекену. Ну, для мяне трошкі жудасна бачыць на манекене твар Локна і гэтага самага, і Хартмана. Дэдмана ён мёртвы, я не вельмі жадаю яго ставіць у любым выпадку. Будзе яшчэ складана. А потом прыйдзе Хацкер. Так, праблема толькі ў непразрыстасці. Ну, карацей, Рагана, я як бы, ну, думка наконт... Мне проста, цікавая гэта штука ўвогуле, прамая дэмакратыя камп'ютарная такая. Праблема толькі ў адкрытасці ў ёй. Калі ўсе рашэнні і бачна, чаму яно так прынялося, і яно празрыстае для ўсіх, і ўсе могуць зразумець, як яно прымалася, то тады ніякай праблемы няма, і нават Хацкер не вельмі дапаможа ў гэтым. Вось. Ну, як бы, скажем так, простыя спробы зламаць гэтую сістэму не дапамогуць. Больш хітрыя, па тыпу зрабіць выгляд, што насамрэч результат быў адзін, але вынік іншы, ну вось там свае прыколы з'яўляюцца. У гэтай сістэмы, як бы, яна прапрацаваная сістэма ўсё яшчэ не існуе, а тым больш уведзенай кудысьці ў любой краіне яна і тым больш адсутнічае. Але як канцэпт, у прынцыпе, можа існаваць. Але канцэпт, як прататып. Вось. І яны па тыпу яе і прымянілі. Па сутнасці няма выканаўчага чалавека, які вось адказны за гэтае прыняцце рашэнняў. Ёсць агульнае прыняцце рашэнняў заўсёды. Ага, а вось тут самая праблема. APS — гэта вось сістэма, якая, ну, па тыпу, і з'яўляецца вось гэтай дэмакратыяй. Але ёсць частная карпорацыя, якая прыглядывае за гэтым. І тут з'яўляецца праблема. Адсутнасць празрыстасці. Таму што ёсць адказная, аднака прыватная карпорацыя, якая управляе, па сутнасці, гэтай сістэмай. Вельмі дрэнна. Вельмі дрэнна. Каталочку таксама не падабаецца. І вось ты прэзідэнт. Your performance in Mexico was exemplary. We cannot thank you enough. Well done. Truly. I firmly believe that the only ones capable of expanding the network into Australia are those who helped establish it here at home. That means you, Sam. And you too, Fragile. APAS has determined that you have the highest probability of success in this endeavor. Ох, мне не подобається мне. APAS and the chiral network are all built on UCA tech. If you expand their reach beyond our borders, then you're expanding their influence as well, aren't you? A valid concern. But it wasn't the UCA that made the final decision. It was APAC. О, приватная корпорация приняла решение, а не держава. О, як приємно. Sam, it may interest you to know that linking up Australia will also serve a greater goal. You see, the plate gate that connects North America and Australia only matured after you united America with the chiral network. Ох, не подобається мені це. On that basis, we believe that a new gate will manifest somewhere within Australia once full chiral connectivity is achieved. At that time, APAS should have sufficient data to calculate the location of other points of connection between continents. With this information, APAS can then proceed to extrapolate the positions of these landmasses. In other words, this mission is not just about linking up a single continent. By
У яго што за малюнак на шыі, гэтая самая татуіроўка, літаральна выбіты лагатып кампаніі. Ён адчуваецца як проста тавар, ведаеце, ну, ён у сваім выглядзе выглядае проста як штучны прадукт, гэты прэзідэнт. Кляймо вось такое. Літаральна па тыпу я зроблены вось там-то, і ўсё. Мне падаецца гэтак падкрэсліць гэтую халеру. Guess so. Tell me, though. Who's Charlie to you? He may speak for me as necessary to ensure the operation proceeds according to plan. Our corporation, however, will calculate what factors are essential for your success and will provide you with direct support. Welcome aboard, Sam. Charlie, we'll take it from here. It will be your job to travel the continent and connect the people, Sam. But know that everyone on this ship is ready and eager to back you up. You won't be on your own this time. So, you're gonna do it? Мне падабаецца гэты момант, бачыце, ён паглядзеў, і там ён пабачыў гэтую самую Стрэнд. Барбару Стрэнд? Я не памятаю. Амелію Стрэнд. Вось. І што цікава, як бы разумееце, што цікава, гэта літаральна запыт вельмі падобны на запыт ад Амерыкі, ад UCA ў першай частцы. Тыпу, нам трэба аб'яднаць людзей. Ну, яны там расказвалі, разумееце, падыход розны, але мэты тыя ж самыя. Распаўсюджванне, дамініраванне, вось гэта як бы тое, што хаваецца пад рознай гэтай штукай, і ты як бы мы як бы папярэдні раз гэта рабілі, і я думаю, што зараз сэму такія ж адчуванні, што нас спасобнасці прымушаюць рабіць не зусім тое, што мы жадаем рабіць, але сам мы зараз не ў тым стане, каб, мне падаецца, адмаўляцца. Did it before. Seems like the only thing I'm good at. Я думаю, сам такі, да і хрен з ім, няхай усё палае. Просто буду рабіць. Чаму бы не? А мне адразу не спадабалася гэты брыджэс, як паўціні, кайданкі гэтыя. Гэта літаральна, ну, вось паказаць зноў, тыпу, па тым, ты робіш добрую справу, проста сімвалы паказваюць табе. Ну, гэта дваякая штука. У гэтага ёсць свае мінусы. Я думаю, што другая частка можа раскрываць гэтую тэму глыбей, таму што першая, па сутнасці, сканцэнтравалася на іншых рэчах. Мне цікава, што тут пакоі яшчэ ёсць. У нас нейкая інфармацыя ў корпусе наконт гейт-квейка дадалася. Я магу паглядзець, калі ласка? Не, я жадаю канкрэтна корпус залезці. А можна канкрэтна ў яго пераключыцца? Дзе там корпус? Вось ён. Корпус... Браматрусы мяне цікавяць. Не, гэта ўсё не тое. Зброя, вопратка, інструменты, Магеллан, арганізацыі, да халеры. Вось, асяроддзе. Браматрусы мяне цікавяць. Плейтгейт, гэта брама паміж тэктанічнымі плітамі. Я не бачу. Што такое? А, гэта вось. Ладно. Аўстралія, патокі смалы. Фенонімы, вось, Death Stranding, Void Out, гэта мы ведаем. Jump Shock мы ведаем. Ну, з першай часткі Timefall таксама.
Steel Baby синдром. Ага, гэта мы ведаем таксама. Gatequake. Гэта падобнае на землятрусы, феномен падобны на землятрусы, якія з'яўляюцца, калі матэрыя прасходзіць скрозь брамы. Аднак, у адрозненні ад звычайных землятрусаў, моц землятруса можа адрознівацца ад таго, наколькі далёка ты знаходзішся ад эпіцэнтра. Што можна лічыць увогуле самой тэктанічнай плітой. Ну, па тыпу, трасецца ўся эта тэктанічная пліта. Звычайна нават наймацнейшы вось гэты трус, трасенне гэтае, з'яўляецца дзесьці яшчэ. Час ад часу па выглядзе ўвогуле ў выпадковых лакацыях. Сейсмічныя хвалі з'яўляюцца больш за ўсё знаходзіцца пад уплывам цячэнняў тар, як жа ж ён, смалы. Вось, то бок у асноўным ад смалы залежыць неяк вось гэтая абстрактная субстанцыя, якая дзесьці пад зямлёй, але невядома дзе яшчэ знаходзіцца. У экстрэмальных выпадках лакалізаваныя трасенні, якія ўплываюць увогуле ў радыусе 100 метраў. Час часу можна назіраць увогуле землятрусы, якія адбываюцца проста ў рандомным месцы толькі ў дыстанцыі 100 метраў. То бок яно вельмі лакальнае могуць адбывацца, яно не паўсюль. Таксама ў браматрусаў яны могуць вызываць незвычайныя рэверберацыі ў плынях смалы. Так. За гэтага лічыцца, што гэта з'яўляецца прычынай таго, што моцныя трасенні з'яўляюцца ў зонах, якія вельмі далёка ад самой брамы. З-за таго, што яны з'яўляюцца адрозніваюцца ад звычайных землятрусаў, у іх ёсць свая сістэма, каб ацэньваць іх магнітуду, якая называецца G-scale. Чым больш лічба, тым мацней землятрус будзе адбывацца. Распаўсюджванне хіральнай сувязі паміж Мексікай і Аўстраліяй дазволіла нам атрымаць доступ да іншай пліты, якую можна кантраляваць і рэгуляваць. У рэзультаце гэтага чакалася, што землятрусы, якія лічылася, што землятрусы, якія вызываліся праходам людзей і аб'ектаў праз браму, іх колькасць знізіцца. То бок, па сутнасці, кожны раз, калі быў землятрус, хтосьці праходзіў праз браму, штосьці праходзіла праз браму. Цікава, то бок, з самага пачатку мы гульні бы іх атрымлівалі. Па сутнасці, нават калі можам зацікавіцца, мы можам паглядзець, якія падзеі былі, можа быць, мы нейкія тэорыі можам зрабіць, чаму былі землятрусы ў пачатку гульні. Ну, па сюжэце. Ну, ладно, гэта не вельмі важна, я думаю. На практыцы, аднак, браматрусы пачынаюць рэгулярна з'яўляцца па ўсіх рэгіёнах. Ніхто не ўпэўнены чаму, аднак тэорыя лічыць, што гэтыя землятрусы яны з'яўляюцца ад BT і мёртвых, якія праходзяць праз неадкрытыя брамы на пляж і ў іншы сусвет. Проста сілурыанцы зноўку прачнуліся. Пачалося. Так, добра. Давайте праверым Лу. О, можна пакістаць. Трохі крыпова, калі разумееш, што там нікога няма. Гэта проста траўма. З Долманом можна пагаварыць? Пакуль не бачыў яго нешта. Ну, паглядзім яшчэ. Я датыркаю. It's okay. It's all right. О, знешні выгляд можна кастамізаваць. І як? Чорны камуфляж. Добра. У Долмана свой выгляд ёсць. Заплечнік. Новыя патчы з'явіліся, альбо што? Колеры? Не, колеры тыя ж самыя засталіся.
Давайте патчик нейкі прылепім. Вось, напрыклад, Kojima Productions. А, там з'явіўся Drawbridge, зразумеў. А чаму ён неяк у паветры? А, вось зараз пазіцыя. Давайте патчик прылепім. Чамусь ён у паветры вісіць там. А, не, ён прыляпіўся, ўсё нормально. Дарэчы, ўсё яшчэ пакуль нельга з малым паразмаўляць. Паспаць да раніцы, да вечара, разумеў. Не, з гэтым Долманам пакуль нельга. А, не, вось ён, заўважыў. We can discuss anything you like here, Sam. It's a private room, after all. So if you ever want to sit down and talk, I'd be happy to share my thoughts on a variety of topics, along with any discoveries I happen to make. And who knows, some of it may even be of use to you as you work to connect all of Australia to the chiral network. А тут ён валасы не збірае, калі нічога не абіраць? У сэнсе? Я, можа, прапусціў нешта ў першай частцы? You know, it looks as though you've been issued a few different hats, Sam. Why not experiment and switch up your headgear to suit your mood? You can also change the outfit I'm wearing if you like. I shall put my faith in your impeccable sense of fashion. Out of curiosity, Sam, did you notice that the mirror above your sink displays images of the outside world? Что? These images change as we travel and actually show what's waiting for us outside the DHV Magellan when we disembark. Prolonged living inside an enclosed space can be bad for one's mental health due to the unchanging environment. That's why I asked Tarman to implement this particular feature. A digital photo frame, so to speak. An easy to understand name, don't you think? Though I'm the only one who calls it that. Anyway, it'll give you a preview of our surroundings. That's sure to have some practical benefits. Чаму ў яго такі нізкі FPS? Ну, не ведаю, хвароба ў яго такая нізкая FPS-авая. Прыхварэў. Цяжкая форма. Гэта самае. Наконт... У першай часе, калі не браць ні акуляры, ні капелюш, Сэм збіраў валасы ў хвосцік. Нагадала так, але мне падаецца, гэта вырабілася выключна для таго, каб знізіць колькасць, ну, па тыпу вось гэту анімацыю валасоў. Каб проста не рабіць яе. Мне падаецца, гэта выключна для аптымізацыі было зроблена. Таму што выпускалася яна ўпершыню на 4-й PS-кі, і 4-я PS-ка, ну, нават на дэфолтнай па тыпу 4-й PlayStation, нават не Pro. І ёй было складана нават без гэтага. Так што, я думаю, дадатковыя рэчы проста... Я думаю, гэта было выключнае рашэнне аптымізацыі і стылістычнае тлумачэнне, скажем так. Showers these days are truly impressive, Sam. They really are. А я, насамрэч, таксама саму нічога не апранаў, так што я таксама... Я зараз зразумеў, пра што ён з хвосцікам бегаў. Там нават не хвосцік, ён па тыпу такую дулю збіраў ззаду і ўсё. It's important to remember that defeating BTs isn't the same as eliminating a threat once and for all. Ён, я, дарэчы, ён цікавую рэч распавёў пра люстэрка у нас. Гэта люстэрка, яно дазваляе бачыць у іншы сусвет. Астатняе ён расказвае, у прынцыпе, тое, што мы... Кутасік, ага, так. Ён расказвае трошкі у... Ну, тое, што мы ўжо і так ведаем, нічога такога звыш. Why don't you try freshening up with a shower? I hope it's not too much to ask that you continue to take me with you into the field. I know a thing or two about BTs and the dead, after all. Some of it might come in handy. An advance expedition sent by APAC came to the Australian continent ahead of us. Іншая экспедыцыя наперадзе была ў Аўстраліі. Яны ўжо пабудавалі будынкі і падрыхтавалі пашырэнне хіральнай сувязі. Ну і, як звычайна, нам застаецца толькі апошні кавалак зрабіць, гэта падключыць кюпіды. У нейкі момант, калі ты яго так разгаворыш, яна скажа табе, як ён дайшоў да такога жыцця. Ну, проста мне прапануе яшчэ размаўляць з ім, я размаўляю.
Мне адзіныя члены Дробридж. Цікава. Established themselves on the ground. Ага, то бок ёсць яшчэ I людзі. expect you'll run into them from time to time. Ну, ось зараз, падаецца, скончылась там клічнік знік. Добра, у нас па галасаванню у нас засталося ўсяго 20 хвілін да... пачакайце-ка. Так ці не? Так, у нас 20 хвілін да канца галасавання, калі што, калі вы жадаеце штосьці прасунуць, то зараз самы час. У тое, што пераможам, будзем гуляць заўтра. Зараз у нас на першым месцы Broken Age, на другім Archmage Rises, на трэцім Half-Life 1 камп, на чацвёртым Blade of Darkness і на пятым месцы Might and Magic 9. Калі вы жадаеце штосьці прасоўваць, самы час. I don't really have anything else to say right now. Добра, яму няма чаго сказаць. Так і жывем. Давайте, калі ён кажа, у люстэрку можна пабачыць іншы сусвет. Давайте паглядзім. О, змяніць внешні выгляд. Не, я зразумеў, гэта нічога такога. Ну, атрымліваецца, Сэм будзе хадзіць вось з валасамі, ну, распушчанымі. Ну, я кажу, у першай частцы, на мой погляд, гэта быў выбар выключна аптымізацыі. А не нейкі такі... Я думаю, яны бы жадалі, карацей. Усё ж такі запихнуць туды. І вось, ну, як выглядае Сэм з распушчанымі. Але змаглі дазволіць за перформанс, змаглі дазволіць сабе гэта толькі ў межах унутры будынка. Типу, калі ён у асабістым пакоі. І, ну, і кат-сцэнах. Давайте сходим. Метаночки. О, каточек. Тык-тык-тык-тык-тык, побег. Цікава, што пра апёкі сонечная гаворка ідзе таксама. Тыпу, пасля душа прыбіраюць сонечныя апёкі, якіх я не заўважаў увесь гэты час, што цікава. О, можна паразмаўляць з Долманом далей. Nothing like a warm shower after a hard day's labor. Am I right, Sam? Sam, I think it's high time we get going. All this relaxation is no good for my sciatica. Добра, як скажеш, пашлі. Не давяраю табе, лялька. Дадалі нам сяброў, якіх мы не пыталі. Don't shoot! Don't shoot! Зноў пранікненне ўспамінаў, але так і не зразумела, чыіх. Поўная лухта. Гэта, можа, ўспаміны Долмана. Мне падаецца, гэта яго ўспаміны. Але чаму? Чаму ён? Як ён можа трапляць у нашай думкі? Я разумею, калі мы з Бібі падключаемся да апарата, і там халяра ведае, як ён працуе ўвогуле. Так, заказ. Let me give you a rundown of your new job. The big one. It's the same deal as America. The people here are isolated. The cities are cut off from one another. And so, to bring all of Australia into the chiral network, we want you to cross the continent and link up key locations using your Cupid. To begin with, you'll connect several facilities in sequence on your way to the closest city to here, West Fort Knott. Charlie will brief you on the order that will take you to the first facility. Your first destination is home to what they're calling the government. They seek to establish a new administration to fill the void left by Australia's collapse. As the concept of formal governance is a distant memory to most, they opted for a simple name. These people are currently suffering from the effects of severe chiral contamination. But with UCA technology, they should be able to make a full recovery. The cargo you'll be entrusted with contains everything they need for their treatment. If we can deliver it and earn their trust,
they should be amenable to joining the Chiral network. Needless to say, it's their business to know the current lay of the land, and we would benefit from their support. We're already seeing anomalous chiralium readings throughout Australia. There's even a BT area not far from where we are now. A BB pod should allow you to use your Ultra deck to ascertain the location of BTs, but it's unclear if that pod will function correctly at this time. Proceed with the utmost caution. Charlie may be our patron, but he likes to get his hands dirty whenever he can. He's been an excellent advisor to us as well. I say this to assure you that any instructions Charlie gives have been discussed with and approved by me. All right, let's get to it. Review the details of the main order on the delivery terminal. Ці было ўжо рэпрафрэджэл? Не. Ну, як бы было, але не тое, каб пра яе інфармацыя, пра яе канкрэтная інфармацыя не з'явілася. Не, дакладна не долмана справы, я скажу, што гэта трохі ўжо ў зону спойлераў ідзе. Няма ніякай дакладнай нам, ну, у нас няма ніякага дакладнага меркавання, адкуль гэтыя веды могуць быць. Ну, па тыпу, ўсё, што я буду казаць, гэта тэорыі. Таму што, ну, пакуль гульня мне гэта не сказала, я просто буду агучваць тэорыі, тое, што ў галаве адбываецца, не трэба даваць на гэта адказы, таму што гэта могуць быць спойлеры, і гэта спойлеры, тое, што гэта не долмана. Таму што маё меркаванне, што гэта долмана. Вось. Тут лепей не будзе меркавання, таму што у нас інфармацыі не хапае. Вось. Так, берам заказ. Ага. Я часто агучваю тое, што просто думаю гэты пэўны момант. Не, ну, без праблемаў. Я зараз яшчэ раз, ну, для тых, хто не ведае, я часта прагаворваю тое, што задаю пытанні нейкія ў паветра. Гэта я раблю для таго, каб вам было зразумела, што адбываецца ў маёй галаве, і мае меркаванні я выказваю. Гэта не значыць, што на іх патрэбна адказваць. Гэта не пытанне да вас. Калі мне патрэбна рэальная дапамога ад чата, я так і кажу: чат, калі ласка, дапамажыце, я не ведаю, што мне рабіць. Вось. Але, ну, мы можам абмяркоўваць тыпу на ўзроўні тэорый. Мне падабаецца тэорыя абмяркоўваць. Ось. Так. Даволі высокі груз, 52 кілаграмы, але у нас рашунку даволі шмат. Пры гэтым дарога даволі простая выглядае, ніякіх перашкод. Бяром. Так, цудоўна. Па дарозе будуць біці. Мы ўжо набраліся і гранаты ўсяго, таму мы спакойна пройдзем гэта. Па дарозе будзе яшчэ рака, мы перасячэм, не праблема, у нас ёсць і ПКК, і лесвіца, я думаю, мы спакойна перасячэм без ніякіх праблемаў. Што гэта? Месца для фатаграфій. Угу. Прыгожае месца, карацей, для фотаздымачкаў. Цікава. І брама. Ну, давайте тады. Тут, па сутнасці, нам няма чаго рабіць. У нас ўжо ўсё падрыхтавана. У бліжэйшай кропцы, якую мы ідзем, у людзей праблема з тым, што за заражэнне хіраліем. Давайте скончыць. It's my understanding that additional servers are currently being installed on several beaches, which should result in a marked increase in APAS's processing power. Due to the timeless nature of the beach, the potential to boost APAS's capabilities is infinite. Яны сервера пачынаюць на бераг ставіць, ачмурыць. Comprehensive as you complete more orders, meaning you can expect additional enhancements to become available soon. Experiment with them and see what you like. Окей, зараз паглядзім. Нейкія паляпшэнні. Могуць паляпшаць здольнасці Сэма. Добра. Яны пачалі ставіць сервера літаральна на беразе. Ну, па тыпу ў гэтым сусвеце паміж сусветамі. Што яны робяць? Так, актывацыя паляпшэння патрабуе ад вас стварэння непарушальнай сувязі з ім, выкарыстоўваючы даступную вам зараз памяць. Ваши паляпшэнні могуць быць спакойна зменены, калі у вас ёсць сувязь з хіральнай сеткай, дазваляючы вам абраць
лудауты для спецыяльных заказаў. То бок спецыяльна падрыхтавацца для заказаў пэўных, так? Я просто не жадаю ніякае падключэння да вось гэтай сістэмы APAS. Просто адключэнне ад карацей прыглушання гуку. Просто. Добра. Што гэта ў нас яшчэ? Палепшаныя МП-кулі. У нас хутка скончваецца галасаванне праз 10 хвілін. На першым месцы у нас зараз Broken Age. 10 хвілін усяго засталося. Таймера не будзе, таму сачыце за вашымі гадзіннікамі. Яно адбудзецца роўна праз 10 хвілін, то бок у 12:00 по майму часе. У Беларусі зараз павінна быць 13:00, калі я не памыляюся, правильно? Вось, то бок літаральна 10 хвілінак можете прасачыць. Яно адключыцца аўтаматычна, то бок, ну, тое, што я магу казаць на стрыме, я ўсё ж такі для вас з атрымачкай, можа быць, на 20-30 секунд магу быць. Улічвайце гэта. Так, палепшаная фільтрацыя вады. Аналіз надвор'я і хутчэй ламаць гэтыя самыя якіх мулаў, як яны, скрыні мулаў хутчэй хакаць. Блин, не падабаецца. Не жадаю. Палепшаныя кулі, зноў жа, гэта што ў нас? Палепшаны сканер зямлі. Больш дыстанцыя. Калі мы падаем, менш будзе развалівацца прадметы. Генеруе электрамагнітнае поле, якое прымацоўвае рэчы да нас. Такім чынам яны з меншай верагоднасцю адпадуць ад нас, калі мы падзем. Але мае кулдаун, пэўна. І гэта ў нас змена рэжымаў сэнсара. У сканера зямлі з'яўляецца ён больш вузкі, але можна карацей больш вузкі прамень пускаць у выніку. Можам далей яшчэ біць сканерам, пры гэтым больш вузкая зона. Веровочку нам вернули, я думаю, веровочка заўсёды доступна. Давайте сканер, хрен з ім, давайте будем рабіць гэтыя сувязі. Я думаю, я не буду ладзіць праходжанне без гэтых сувязей, бо, не жадаю замарочвацца. І пакінем як ёсць. Так, фільтрацыя вады хутчэй запаўняецца. І цішэй, давайте вось гэта, так, давайте так, такім чынам. Зацішэнне. Прыглушэнне, актыўнае прыглушэнне нашых гукаў. Ёсць. Далей, гэта ў нас што? Вось, дыстанцыя сканера, эфектыўнасць куль. Давайте. Таму што ўсё роўно з босамі нам прыйдзецца змагацца. Раней ці пазней. У нас яшчэ ёсць 60, мы можам куды-небудзь скарыстаць. Я не жадаю, не зусім мне патрэбны гэтыя рэжымы розныя. Я пакуль пакіну нават гэтыя 60 пунктаў, няхай не дастаюцца. Там, па ідэі, іх можна змяняць у любы момант, але... Правильно же я зразумеў, так? Я ў любы момант магу змяняць. Так, я магу іх у любы момант змяняць. Калі я ў тэрмінала. Давайте тады дыстанцыю гэта паспрабуем. Паэксперыментуем з ёй. Можа, мне не спадабаецца. Кастамізацыя нашых машын. Гэта ў нас там той, што бронепліты з'явіліся. Так, ты у нас кастамізацыя. Дадатковая броня. Я зараз пешком пайду, увогуле, я не буду ехаць. Так што я не буду яго ніяк паляпшаць. Декалі можна новыя павесіць. Што у нас там ёсць яшчэ? Магеллан і Дроубридж. Окей. Рыштунка у нас да халеры, шчыра. Таму я не думаю, што мае сэнс неяк замарочвацца. Мы з сабой узялі яшчэ ў папярэдні раз запасам.
Внешний выгляд мы уже не изменим. Пошли, давайте, тупаем. Тяжковато нам будет. Или что? Как вы зауважили по анимации, нам будет тяжковато. DHV, Магеллан. А, ну, зрозуміло, так. Ви бачите, не бейте. Это помылка, я выправлюсь, обещаю. Так. Ну, в принципе, мне подобаецца моя идея, что я не узяў карацей с собой мотоцикл, потому что мне падаецца, тут я асабіста и не пройду. На Archmage Rises отправляется 1000 дзякуй вялікі. Можа прызнацца, але праходзіў па-руску, і там гэта DHV ніяк не адаптавалі. Яно просто по типу DHV, так? Ну, насамрэч, типу, гэта прыстаўкі да карабля, напрыклад, HMS, напрыклад. У караблей часто можете сустрэць HMS, ну, по типу ангельскай. І яно, по-моему, перакладаецца як карабель яе вялікасці, по типу Her Majesty Ship. Альбо His Majesty. По типу королевский корабель. Ось такое цікаве назірання. О, там мотоцикл стоїть. У вельмі зручній кропці. Так, гэта реально, гэта трицикл там тут просто знаходится. Ось такая вот штука, але і DHV гэта, ну, як он, DHV ж, правильно? І он так і захоўваецца. Просто расшифроўка, як бы не мае USS Enterprise. Ну, напрыклад, так. Ён таксама, типу, мае нейкую расшифроўку. У іх просто, звычайна, няма сэнсу ніякага. О, металлы. А солнцем что? Так, чекайте-ка. Ось. Опа. Одрадек запрацаваў. Это из-за того, что у нас есть BB-под. Але як ён працуе? У нас же няма BB-та. Ён же пусты. Keep an eye on your other deck's movements as you proceed. Напереди, литерально перед нами. Там есть домик, это мы, калі што небяспека, мы за ім схаваемся. Ці будзе яго паніка? Ну, гэта самы Сэм яго бачыць, літаральна. Давайте я зараз пераразмяркую груз. Па чару мы тыпу чуем. Але яна быццам бы зверху дзесьці. Толькі дзе яна? Дзе яна? Яна ўсё яшчэ там, далёка. Я подумал, можа яна зверху дзесьці на сцяне. Воу. Здаравенны. По идее, гэта сховішча павінна нас абараняць полностью. Ну, то бок ён нічога не можа нам зрабіць, і ён і тут нейкая штука, якая адпужвае. Блин, не халера, да, Драдек крутіцца? Ён так круто не круціўся, по-моему, раней. Ладно. Ну, в сэнсе, у першай частцы. Так, там разліў ракі. Мы у любым выпадку пойдзем просто по прамой. Гранату? Шкада гранату, мы можем просто прайсці міма яго. Ну, я нам нічога не зробіць. Серьезно? Зауважил?
Опа! Зроби мне что-нибудь, а? Бачите, отпуживалка. Ну все? Яна, па сутнасці, замест гранаты. Угу. Добра, другі раз гэта не спрацуе, гэта на один раз. У нас пераможца ёсць Archmage Rises, заўтра ў яго будзем гуляць. Так, добра. Archmage Rises, калі вы не знаёмы з гэтай гульнёй, то гэта сімулятар архімага, мага нават самых першых яго дзён жыцця, да гэтых самых. Як бы сімулятар архімага ў фантазійным сусвеце. Вы вольны што рабіць, што пажадаеце, там ёсць квесты, гэта поўнасцю згенераваны магічны сусвет. Пры гэтым не паспеў закінуць бал. Ну, без таймера я разумею, што складана трохі. Дарэчы, граната просто так валяецца. Чаму бы не забраць? Вось. У яе даволі шмат падрабязнасцяў, яна даволі шырока як бы зроблена. Наш архімаг увогуле сякерай. Так, там шмат гэтых самых школ магіі. Яна даволі падрабязная, мае розныя механікі, і там можна накручваць і накручваць наверх. Такая вось прыгода там. Падарожнічаеце па сусвету, робіце рэчы, якія жадаеце. Квесты зроблены рукамі, то бок, ну, самі квесты і сюжэткі, яны як бы зроблены рукамі, але месца, дзе яно будзе знаходзіцца, яно і як яны будуць у вас выконвацца, будуць змяняцца таго, што сусвет будзе генеравацца. Ну, по-рознаму. Вось, так што, у прынцыпе, даволі шмат варыянтаў для генерацыі вашай гісторыі асабістай. Пры гэтым, на жаль, з распрацоўкай там ёсць пэўныя праблемы, і таму я бы хутчэй за ўсё не чакаў, каб яна актыўна пашыралася ў бліжэйшы час увогуле. А дзе пачвара? Там хутчэй за ўсё будзе. Як і дагэтуль, дыстанцыя ад Рэдэка даволі высокая. Так. У гэты раз... Блин, здаравенныя яны тут нешта. Чаму ў Аўстраліі такія здаравенныя біці? Яны нас не бачаць, але могуць пачуць, як мы дыхаем. Яны на гэта рэагуюць. Таму што гэта Аўстралія. Зразумеў, у Аўстраліі ўсё больш. Вялікія паўкі, вялікія біці, зразумела ўсё. У них ёсць вочы, але ж бачыце, яны нас не могуць. Як мінімум першыя частцы не маглі. Так, усё, мы дайшлі такого далёка ад іх. Крадземся мы даволі павольненька. Ну, у першай частцы даволі худзенька хадзілі. Цікава, я магу проста устаць і пайсці зараз? Яны мяне... Не зрагуць жа, правильно? Оп, наперадзе яшчэ ёсць. Бляха. Слухайте, у гэтага як гранату хутчэй за ўсё кінуў. Ён на незручным месцы знаходзіцца. Так. Дзе там гранаткі? Першага ўзроўня. Оп. Одно недостаткова? Колькі на тебе патрэбна? Усё, падаецца, пазбавіліся. Усё, нормально. Чаму я чую плач дзіцяці, а? Дарэчы, пасля яго павінны былі застацца Хіралія. Правильно же? Давайте Хиралии заберем.
Блин, тяжко. Давайте пройдем осторожненько. Падаецца, выбіраемся з тэрыторыі BT, становіцца лепей. Вось гэтае сонца, я вельмі мяне цікавіць, што за халера адбываецца. Усё, цудоўна выбраліся з тэрыторыі. А дардык будзе складвацца. Мы зараз будзем чуць лук, калі будзем падбаўляцца BT. Ну, я чуў, мне падаецца, дзіцячы плач. И от этого дрэнна становится. Не ожидаю больше от BT подправляться. Может быть, яшчэ один раз зробім, каб, ну, упэўніцца, што мне не падалося. Так. Насамрэч, гэта самае простае месца для перасячэння. Мне падаецца. Рака ўжо пашыраная, яна не такая прям нейкая небяспечная. Можем тут перейти. Ладно, идем. О, моцное тяжение. Давай, давай, давай. Уф. Оп, перебрались, ладно. Треба було на всякий випадок все ж таки веровочкой скористаться. Так, я нечто хотел. Попить водички. Что там у меня все за поведомления з'являются? Так, у Дардека... А режим я ему не могу переключать? Не? Ладно. Гармоника? У-у-у. У меня гармоника есть? У сенсі, я же її узяв у руки. І що далі? Попіть енергоса. Я збирався гэта зрабіць, але, ну, як ви розумієте, я побачу гармоніку, і я не можу гэтым уже займацца. Так. А де гармоніка-то? Ну, яна ж по типу ёсць у мяне. Як мне ёй карыстацца? Типу вось так? Не. Не разумею. А, ты по типу на базе яшчэ? Так, мог. Не зрабіў. А наконт, дарэчы, гэтак самага, нават вадзічкі папіць зараз. Дзе вадзічка-то? Вось яна, знайшоў. Ось, пайшлі далей. Першая кропка, ось, літаральна за рогом. Амаль прыйшлі. О, там ёсць нешта наверсе. У. Без шанса, калі я пачуваў, можна было граць на гармоніке. Не памятаю. Не памятаю такога. А ё-моё, а можна з лыжачкай скарыстацца? А то там нам лепшых гледачоў прапануюць. Оп. Дякую, великий Регану. Яны вельмі актыўна карыстаюцца гэтымі самымі ілюзіямі. Лепш і так ужо тут. Маеш рацыю. Я не памятаю про гармоніку. Я не могу пацвердзіць альбо аправергнуць гэтага. Я просто не упэўнены. Так, мы тут назбіраліся ўсяго. Доставим ім яшчэ.
rich, aren't you? So you really came, eh? Cut straight through BT territory just to bring us our cargo. That's quite a feat. Been waiting a long time for someone like you to show up. Let's see how well you were able to handle our delivery. I don't know what to say, other than great job, Porter. Угу. А кто такие? Time after time you've been there for us. You're a saint. Ты не ожидаешь доушиться до Сетева? Like everyone says, you're a man people can count on. Already put that decontamination unit to good use. The chiralium levels had really gotten out of hand, so you couldn't have come at a better time. Thanks. Anyway, go ahead and connect us with that Cupid or whatever it is. Ви бачили Долмана? Слышите за ним. Так, першая сувязь ад брамы. Першая па сутнасці людзей, якіх мы ў Аўстраліі сустрэлі. Угу. Не ведаю, гэты чалавек мне нікога не нагадвае, незнаёмы для мяне. Цудоўна. Карабель ажно сюды перамясціўся за намі. Гэта што? Ну вось зброя супраць людзей. Не забівае, просто вырубае. Эфектыўна і супраць BT і людзей. Адразу можна же вырубіць іх. Цудоўна. Моя любимая зброя, мне больш за ўсё падабалася ў першай частцы. Да Аўдэрдэка дадаўся дэтэктар руху. Цудоўна. І новая рэч можна начапіць на бэкпэк. І яшчэ паляпшэнне дапас дазваляе, паказвае рэзультаты вось гэтага сканера руху, паказваць рэзультаты даўжэй. A chiral communications transmission. With this network at our disposal, we might be able to make our dream a reality. We want to build a world where even the weakest among us have a chance. A world where people come together to stand against those who embrace violence. Ever since the Death Stranding, this continent has been afflicted by terrible environmental changes. It was bad enough, but out of nowhere, the anomalies became a hell of a lot more dramatic. Skyrocketing levels of chiral contamination, those bloody watcher things coming out of the woodwork. Didn't realise it at the time, but the escalation of all this insanity coincided with the UCA's connection to the network and the appearance of the plate gate. The chiral network is causing instability beyond the reach of its coverage, which means the only way to fix it is to link up all of Australia. At least, that's what we here believe. To support your efforts, we've shared the data about the continent with your people, information about the brigands and so on. Use it to the best of your ability. Глядзіце, якая справа. Калі стварэнне хіральных сувязей шкодзіць усім, хто знаходзіцца па-за межамі хіральных сувязей, гэта прыводзіць да нестабільнасці ў рэгіёнах. Ну, тыпу, там становіцца нейкая больш BT, я так разумею, больш анамалій, карацей, вельмі дрэнна становіцца. Па сутнасці, ён кажа, што адзін спосаб, каб выправіць гэтую штуку, гэта аб'яднаць, усё падключыць да хіральнай сувязі. Но для мяне гэта ўжо гучыць не настолькі добра. Якая сітуацыя ў Аўстраліі зараз? Не лепей, чым у Амерыцы альбо ў Мексікі.
Ну, ви типу бійці, бриганди ніякі. Ну, по типу як терористи, широко говорю, бандити. Яны ненавидят херальную сувязь. И Таймфол еще заливает территорию. Ну, короче, ситуация ускладняется. Зарабі не покажеш. Я не думаю, що гульня мені дасть вибір великий. Ну, типу, я буду все одно будувати. Але просто я не настільки упевнений, що мої дії – це добро. Я у першій частині не вельми упевнений був. Це гучало як дрен. Ну, по сутності, це якби було, під кінець я такий, ну, може, добру справу я зробив все ж таки, але я не до кінця був упевнений. Зараз у мене все більше сумніву на конту цього. Зрозумів, вибачаюся. Я тут подумав про херальну сувязь. Про день народження, так, я вельми... Типа, спеем мой день народження у гульні застати? Ні. До речі, я кожний год забуваюся зайти у перший дестренінг, я все ще не бачив у першому дестренінгі, що відбувається на день народження. Ось. Это я все ще не бачив. Я на ютубе не глядел, я не ведаю, что відбувається. Я был тільки, по-моєму, у 5-й Metal Gear. Я бачив, що відбувається на день народження. Там так само є то, що ви дату свого народження вводите, і це потім на день народження у вас евент. Ось. Так, як у вас на конт хіральних забруджування? Said area has also been the source of a new type of BT. Unlike the usual sort, і він літерально сказав, що ці BT нас можуть бачити, в відрозненні від попередніх. As such, we've taken to calling the buggers Watchers, and they're every bit as dangerous as any other BT. Блін. Тобто, ці вочки все ж таки мені не при... Ну, я не для пригожості там у їх були. Take the bowler gun, for example. With our data, we were able to improve and refine the design of the APAC standard issue model. You can charge it now to fire projectiles with a narrower spread. Perfect for taking down hard-to-reach targets with precision. And then, there's backpack customization. We've developed a number of unique attachments that can be equipped to the pack you're currently carrying. Stuff I guarantee will give you an edge in a fight. You might consider bringing this gear with you when you're prepping for your next run. Oh, and last but not least, we patched through an Odradek update that allows its sensor to pick up living beings and other entities. It's an improvement that builds on the sensor's existing functionality. Anything it detects will be visible to you as a silhouette for a brief time. I'm sure it'll come in handy down the road. Добре. Я зроблю це поліпшення для бекпека і для Адрадека. Ну, для Адрадека, я так розумію, вже поліпшено було. Я тільки не зрозумів, як мені переключати режими Адрадека. Мені не сподобався цей Адрадек, який ми зараз маємо. І він вельми вузькі промені випускає наперед. Мені більше подобається широкі. Can be a hard man to please, but if we could enlist his help again, I'm sure he'd provide us with all kinds of useful information. Data and schematics that might prove invaluable for your work. Especially if you're the type who likes to fight first and ask questions later. Should help us all combat the brigands a damn sight more effectively in any case. I'll forward this request as a sub-order, so check the terminal if you're interested in taking on extra work. На самом деле, ніколи не бачила гуню так. Я не ще не спиняються, давайте. We've successfully completed the first step in our journey to connect all of Australia. I want to thank you for making this possible. Well done. To extend network coverage, Я все равно тебе не доверяю, Чарли. our next order of business will be to link up the Western Environmental Observatory. The associated order is ready for you. This one may well place you in considerable danger, so be sure to take extra care when selecting your equipment. Access the delivery terminal here to pick up this main order and get underway. На самом деле, я ніколи не бачила гуню Кодзимы до стрінінг, але на днях поглядел на твічі Metal Gear Solid 3 Remake, смішна гуня. І у його завжди, скажімо так, ремейк може не самий удалий приклад, бо тому що він робиться без Кодзимы увогуле. Але, скажімо так, у Кодзимы заўсёды сур'ёзнасць з абсалютным абсурдам як бы паблізу.
Вось такое. Ну, гэта нармальна для яго гулін, гэта даволі часта. Гэта трошки дадае яму такого шарма, пэўны гулін. А нагадваю, што адным з лейтмотываў гэтай часткі з'яўляецца should we have connected. Таму так, нікому нельга давяраць. Ну так, там гэта па сутнасці ў трэйлерах нават праскаквала гэтая фраза, па тыпу, а ці трэба нам было аб'ядноўвацца. Нават у першай частцы гэта, ну, як бы, у першай частцы гэта, тыпу, рэч, якая прывяла да пазітыўных вынікаў, хоць і была сумнеўная з самага пачатку. Сэм не жадаў аб'ядноўвацца з людзьмі. Яго прымусілі, і ў выніку ён неяк развязаў сітуацыю, але, па сутнасці, ну, можна сказаць, пашчасціла. Это значит геймплей на гэта гульня 2004 года ўсё яшчэ. Толькі графіка абнавілася. Я думаў, гэта гаворка Metal Gear 3 у сэнсе... Пачакайце-ка, Дельта, які ремейк, гэта не пра яго гаворка? Я не памятаю проста, якая частка... Я не гуляў толькі ў 5-й Metal Gear і бачыў, ну, па тыпу разборы сюжэта... Не, пачакайце-ка. Я ў 3-й гуляў трошки. Так. Так, яна. Пачакайце-ка. Я гуляў... Блін, у які ж я гуляў яшчэ? Ён на платформе быў. Такой па тыпу на автовай платформе. Толькі яна дакладна не Дельта. Гэта па тыпу можа быць... Ну, не другі ж Metal Gear гэта. Не ўпэўнены нават. Snake Eater. Ну, тады, атрымліваецца, я ў другую гуляў. Хутчэй за ўсё. Я гуляў у другі Metal Gear і ў 5-й Metal Gear. Другі я не дапрайшоў. 5-й я дапрайшоў. Дарэчы, 5-й Metal Gear вельмі нагадвае Death Stranding шмат у чым. Ну, у сэнсе, так, нейкі пэўны момант, як пабудаваны сусвет, механікі анімацыі, вельмі нагадвае канкрэтна 5-й Metal Gear. Так, тут дадатковы неабавязковы квест у іншы бок. Я думаю, да яго схадзіць зараз. Вось яго і зробім у першую чаргу, заб'ем зараз на галоўным. Першы квест, які можна зрабіць не абавязкова па галоўнаму квесту. Мне падабаецца. Тут тэрыторыя BT. Вось. Але... Ну так, давайте на тэрыторыю BT ідзем. Туды на ўсход. Гэта мы ажно там. Зразумеў. Блін, яшчэ адкрываць і адкрываць. У третьем Metal Gear МГС таксама один босс прям вее Death Stranding. Ну, то бок, так, у Кодзімы насамрэч бачная эвалюцыя, ён даволі так павольна развівае свае ідэі. Візуальна ўсё роўна засталіся вось гэтыя моманты, я кажу, вось прырода і тэхніка нейкая. Вось па тыпу абсалютна касмічныя тэхналогіі нейкія. Вось візуал, напрыклад, альбо анімацыя, альбо яшчэ нейкія рэчы. То бок, ну, ён так развівае пакрыху свае ідэі. Так. Сімуляцыю скончылі. О, гэта крохка. Запчасткі ад гэтай самай, ад гэтага самага, ад нейкай вінтоўкі адправіць я магу. Гэта сябар вось тага чэлу, да якога мы зараз прыйшлі. Добра, забіраем. У бэкпэк. Hello, Sam. This is Charlie. To aid you in your future orders, we prepared border suits with camel patterns tailor-made for the Australian. А ё-моё. Зараз Metal Gear 5 пайшоў, 100%, зараз якраз таки. Нам далі маскіроўку розную. Ты жадаў бы, каб твоя маскіроўка супадала з мясцовасцю, у якой ты будзеш. Зразумеў. Давайте тады адключым вось гэтую штуку. Дыстанцыя. О, новая штука. Што ты? Вось яна опцыя, даўжэй можна дэтэктары руху бачыць. Маскуемся пад кенгуру. Карацей, у 5-м Metal Gear была такая штука, што вы абіраеце там розныя мясцовасці, таксама, як і тут. І вы можете змяняць свой камуфляж пад мясцовасць. Але там гульня пра стэлс. З вялікім націскам на стэлс. Ну, вось. Зноў жа апцыянальным, вам не абавязкова гэта рабіць увогуле. Болы. Ці варта нам болы ўзяць з сабой? Гэта яшчэ адзін груз, 2 і 3, але маленькі пакет. Давайте зробім... Не, блин, шкада ўжо, месца і так шмат. У нас ёсць вінтоўка, ужо, ёсць пісталет, ужо, ёсць гранаты. Давайте пакінем як ёсць, не будзем.
Кастомізація бэкпэка. Вось, мені цікава. Кампаненты я ожидаў бы. Гранаты яшчэ, дадатковыя набоі можна. Абарона спіны, броня ззаду і ўсё, па сутнасці. Давайте яшчэ дадаткова для гранат зробім. Я ўнізе вось так вось размяшчу. Налепачку потым перанесем куды-небудзь паставім. Мне падабаўся Болаган, я магла зброю не цягнуць, а яго брала. Ну, я вось думаю, што можа быць варта яго адкласці, але пакуль у мяне ёсць набоі у вінтоўцы, гэта я бы пакінуў. Так, для гранаты накідаем яшчэ, вось такіх 3. Яны тады проста сэканомяць нам месца вельмі моцна. Так. Далей, дадатковыя набоі. Можна разгарнуць яго? Так, можна разгарнуць. Вось такім чынам паставім. Ну давайте нижний радок уже добьем гранатами. И сверху броню промацуем. Просто самі гэтыя пакеты, яны нічога месца не займаюць ніякага. Ну, в сэнсе, што яны не важаць нам нічога. Так, і вось броню зверху, на спину. Вось таким чынам. Крывіць сабе паболей. Ну, на жаль, няма такога варыянта, таму як ёсць. І вось яна налепачка. Для налепачкі месца яшчэ засталося. А я магу? Не магу, мне патрэбна месца абавязкова. О, ідэальна, вось, месца для налепачкі. Далей, кастамізацыя выгляду. Звычайны, чорны камуфляж і пясчаны. Давайте пясчаны, тут больш пяску я пакуль бачу. Цудоўно. Не адмяняць, не адмяняць. Мы ўжо гатовыя? Астатнія рыштунак у нас у парадку. Так, цяжкавата нам. Давайте-ка мы ведаеце, што яшчэ зробім? Дзе там у нас размяркуем гэта ўсё? Палкі не было дакладна ў першай. Я яе забраў у гэтых у адбітых, у бандытаў. Ну вось глядзіце. Негледзячы на тое, што вага як бы засталася, але лепей размеркавана ўсё тады. Ці варта нам адпачыць, паспаць? Так, чалавек жадае зброі. Ці варта нам пайсці адпачыць у сваіх гэтых самых месцы? Снайперка ёсць, ё-моё. Падаецца, я ў трэйлерах яе бачу. Падаецца, можа прыдумваю. Давайте, карацей, адпачыць. У нас не максімальны запас. Альбо пра снайперку пытанне. Не максимальный запас стаміны, я бы яшчэ яго падвысіў, таму што я думаю, што мне ён спадабіцца там. Тэрыторыя біці, вось гэта ўсё. Шутарная частка мой слабы бок. Шутары, скажем так, Death Stranding гуляць дзеля шутінга, гэта такое сабе. Праспаць. Солнце село. Давайте проспать до раницы. Не падабаецца ўначы хадзіць. З плюсаў, што мы менш заўважныя, хутчэй за ўсё ў гэты момант. Але я бы наконт гэтага асабіста не канцэнтраваўся. О, Долман. Новые реплики. To survey an area, I have to rely on a very special power. My strength of will, you might say. The requisite focus can be rather exhausting, but I'm happy to grin and bear it since it's for your sake. So, if you deem it necessary, feel free to send me airborne as many times as you like. It won't use up any battery or chiral crystals either. All it requires is that I place my absolute faith in you. Which I do. So don't hesitate to ask for it. Я не зразумеў, яго можна кідаць? Што? Good morning, Sam.
Sam, been a while since you had a proper shower, wouldn't you say? Рейс на пачатку, о, тут ёсць змена сутыкрылях, потым спіць усю ноч. Не, ну, тыпу, у мяне ёсць хоць нейкі... Мне падабаецца змена, ну, дня-ночы. Таму што гэта стварае адчуванне праходжання часу. Those wandering BTs we encountered, I believe people call them Watchers. A fitting name given their behavior. The way they seem to be eyeing us with such disconcerting intensity. Oof. They can't see everything, though. No, they've definitely got some blind spots. Meaning, you might be able to avoid combat by evading detection and sneaking past unnoticed. Вітаю, Хедхампер. Вітаночки. Ну што, адпачлі, давайте яшчэ пап'ем мясцовай гарбаткі і пойдзем далей да чэла. У нас крохкі груз, трэба асцярожненька яго даставіць. Херальная гарбатка. Да наліў бы ўсё ў гэты самы. Там вось якраз такі кубачак яшчэ ёсць. Пайсці, што ли, гарбаткі сабе заварыць. Карацей, гэта новы тып, які можа бачыць нас. Я думаю, камуфляж супраць іх зроблены, ну і супраць людзей. У выніку камуфляж нам трошкі дапаможа. Уначы можна як бы быць менш заўважным. Гэта хутчэй за ўсё дапаможа. Ось, але гэта такая вельмі мелкая рэч. Нармальна ў кубок на 0,7 літра. Вось я такія звычайна п'ю. Мне здаравенныя жбаны з гарбатай. Ом-ном-ном было. Вельмі спадабалася. Пайшлі. Ідзем адсюль. Ну і ўжо на парад... Раз уж такая справа, давайте сходим уже в туалет. На дорожку. Вітаночки. О, новая анімацыя, до речі. Усё, можем идти на поверхню. Нават не на поверхню, блин, мы и так-то зверху так. Чаго так хутка? Ну, вось нейкія кароткія анімацыі, нельга абіраць, што ты канкрэтна робіш, там у душ пойдзеш, па вялікаму, па маленькаму. Усё вельмі хутенька адбываецца. Так, павінна быць раніца. На Broken Sword 1 адправляецца D500. Дзякуй вялікі. Адпраўляемся. Тэрыторыя BT, я думаю, можа іх нават увогуле абысці. Тут выглядае, як у прынцыпе даволі неблагая лакацыя вось сюды. Я на гэты маркер пайду. І, можа быць, я такім чынам проста абыду. Вось там яна кропка гэтая. Там па выглядзе ёсць невялічкая сцежка, па якой можна проста падняцца, і, можа быць, я абыду ўсю тэрыторыю BT. Ну, па выглядзе тут насамрэч матацыкл не тое, каб карысна. Конкретно в гэтым месцы. Я чую, як карабель узлятае. Так. Вось. Збіраецца і узлятае. Было б кайфово, каб ён кудысьці там паглыбляўся, нешта такое. Дарэчы. Давайте половим. Усяго один? Окей, ладно. Так, осторожно. Не завалиться. Это важно. У нас вельмі крохкі груз зараз. Я у першай частцы, у мяне карацей было. Вы калі гулялі, у вас хутчэй за ўсё было такое, што у вас, ну, трошкі сам такі нечуллівы.
Гэта, я думаю, на кампе яшчэ горш, і вы, ну, па тыпу сам робіць не зусім тое, што вы жадаеце. На геймпаде прасцей кантраляваць сама, таму што у вас, ну, вы можете, тыпу, я магу на поўную адкланіць свой стік, а магу крышачку адкланіць, і як бы ісці павольней, то бок, ну, літаральна крышачку зусім ісці. Вось. І вы як бы можете кантраляваць сваю хуткасць, напрамак больш дакладна, ну, то бок у вас значна больш магчымасцяў з-за таго, што гэта стікі, а не клавіатура, якая дазваляе толькі на максімум паварочваць у які-небудзь пэўны бок, так? Вось. І як бы кантраляваць час часу складаненька. Але нават за гэтага час на час у першай частцы сам сябе паводзіць даволі дзіўна інерцыйна і можа дзіўна сябе павесці. Адзін раз, калі я па сутнасці не даставіў, не зрабіў дастаўку ў першым дэстрэнінгу, гэта я залез на гару проста краявід паглядзець. На самы край устаў, і нешта сам вырашыў не разгарнуцца па тыпу назад на 180, проста і пайсці назад. А ён вырашыў зрабіць паўкруг такі доўгі, і пры гэтым, калі я зразумеў, што ён робіць, ён ўсё роўна не спыніўся і працягваў яго рабіць. У выніку я проста ўзяў і нагарнуўся. Калі я ўжо запанікаваў, я націснуў кнопку скока, каб зачапіцца хаця бы за камень паблізу, і сам нагарнуўся, і ён праляцеў з гары метраў 200 з грузам віна. Як вы думаеце, ну, віно карацей не перажыло гэтае падзенне? Там такое месіва засталося толькі. Гэта адзіны раз, калі я груз не даставіў. Так, вось там трошкі ўлева яшчэ можна ўзяць, атрымліваецца. Я думаў, па гэтай дарозе, але не. Ну нічога, там зямлічка тады тое вінцо папіла. Водичка, земличка. Я земличка сказал, так? Цудоўненька. І вось, я думаю, мы праз гэты бок возьмем ды падымемся. Было бы, можа, добра замяніць наш абутак на той трэкінгавы новы, таму што ён больш устойлівы. Менш верагоднасці паслізнуцца. Але давайте я ў гэтым з тым, што ёсць, пайду. Я так разумею, што тэрыторыю BT я ўсё роўна закрану, нягледзячы на тое, што я пайшоў у абход. Давай сам. Давай, мы амаль добрались до верха. Я разлічваў, што гэтае месца будзе полностью бяспечным. А драдек пакуль не актываваўся, так што ўсё спакойна у нас. Але гукі дзіўныя. Гэта наш карабель, дарэчы, бачна, нават адсюль. А там горад, у які нам потым патрэбна будзе па асноўнаму квесту. Мы зараз дадатково робім. Так, ідзём далей. Дожджык накрапвае. Кайфова. Мы зараз не ў хіральнай сеці, таму у нас няма ніякіх будынкаў, і сховішча чакаць не варта. Трэба як мага хутчэй дабрацца да... Ну, у нас жа пашкоджваюцца нашыя кантэйнеры, вось можа быць пашчасціць, і мы... Оп! Паблізу дзесьці знаходзіцца BT. Можа быць, вось тут не будзе дажджу. Так, вось тут можна схавацца ад дажджу. І давайте парамантуем. А чаму тут заўсёды так? На тэрыторыі BT, збачце, змяняецца святло. Вось, пячоркі. Тут іх, дарэчы, мала вельмі. То бок, ну, натуральных нейкіх сховішч знайсці складаненька. Давайте возьмем спрэй і спрэем адрамантуем. Я ж яго браў. Ён у мяне быў, дакладна. Вось он. Усё? Так? Полностью адрамантаваў. Цудоўна. Ну вось разабраліся, трошкі адрамантавалі. Глядуны страшныя. Ды я вось не вельмі разумею, яны мяне не заўважылі, гэтыя глядуны. Так, Адар дакажыў. А дзе нашае месца, куды даставіць? Я іду правільна, па сутнасці.
І па выглядзе я абыйду нават усю тэрыторыю BT. Нават бліжэйшы BT знаходзіцца справа. Так што я па самому ускрайку іду. Давайте так і трымацца, мне падаецца, мы абышлі ўсё. Цікава, а калі я пазбаўлюся ад BT на гэтай лакацыі, яно поўнасцю пройдзе? Ну, тыпу дождж, тут ён ніколі не з'явіцца? Ну, альбо хаця бы там на доўгі прамежак часу. Бо на першай лакацыі там літаральна дождж скончыўся на зусім. Гульня быццам бы жадае, каб я нападаў на BT, каб вызваляў тэрыторыю ад іх. Просто калі я буду чуць кожны раз гукі лу, мне падаецца, я нешта неправільна раблю. Это гучыць як жудасная халера нейкая. Цікава, якое месца там. Бачце, як рука, альбо нешта такое. Одинокі камандзір. Я думаю, тут по лору дождь будзе вяртацца. Окей. Металлы, 400 штук. Ну, давайте возьмем с собой. Зусім не важить. Зусім не важить. Не, падаецца, придется кинуть. Так, не, выкидываем, это мы не увезем столько. Блин, я тыя матэрыялы не закинул там учэлу, блин, патрэбна было. Ну ладно, металлы даволі такая нерэдкая штука. Кинем. Придется кинуть, мы не донесем, это нормально. Ой, блин, поклади на землю. Металлы для дорог. Да блин, он тяжкий, как знаю, он же превышает мой уровень того, что я могу носить. Вот там назиральник это. И он наближается. И он сюда идет, альбо не? Альбо он просто подорожничает. Так, мне здесь... Мне подается, я груз бачил тут. Так. Вот там, 78 лайков. Але там назиральник это. Ну давайте подойдем, заберем. Химикаты 120. Ну вось няхай той гэта самае, назіральнік там будзе, а мы хутенька скрадзем рэчы. Ты там узмацніў сувязь са мной? Я не памятаю. Не, я дакладна я так не зрабіў, а я не ведаю, як гэта зрабіць. Social Strand Service. Карыстачы, не тое. Ага. Новыя сувязі. Новыя сувязі. Гэта нейкія невядомыя мне людзі. Усе. Я не бачу. Ну, тыпу, гэта незнаёмыя мне людзі, падаецца. Можна неяк па тыпу абраць. Ну, гэта NPC. Гэта людзі. Я не ведаю. У сябрах. У сябрах. А дзе тут сябры? Не ведаю. Ну, гэта паведамленні, якія мне пакідалі. Это не тое. Ну, гэта вось гэта сістэма SSS, правильно? Статы Сэма. Ну, вось она, SSS. Ёсць сябры, ёсць Bridgelinks. Так. Strand Context. Толькі моя статыстыка ёсць, і ўсё. А сябры тыпу да Stranding на адной карце гуляць могуць? Не. Гэта выключна я буду больш у Францыі унізе. Так, добра. Гэта выключна я буду бачыць больш... Вось. Вось. Зразумеў. Так, вось. Усё. Ёсць. Падаецца, я ж правильно ўсё зрабіў? Ну, вось он по тыпу ёсць. Вось профиль 205.
У параўнанні са мною фігня поўная. Так, во. Далей. Ён там няхай гэта ходзіць, глядач. Во, і прагрузу нават няма. Кайфова. Ты ж побачыш твои дороги. Добра, дамовіліся. Ну, сейчас можна тупаць адсюль. Ну, дарог, дарэчы, мы пакуль не бачылі, ніякіх увогуле. Цішыня поўная па іх. Вось, і гэтая кропка якраз таки. Тут нейкі камандзір схаваўся. А дзе я тут скалу бачу, падобную на руку такую, вверх паднятую? Дзе яна ўвогуле? Цікава, не бачу. Ладно, давайте доставлять. Ну что, старый командир, на табе. Малпачка нейкая, еці можа, і разабраная вінтоўка. Wasn't expecting a porter of all people to drop by. Most folks would have had Buckley's chance of making it out this far. Betting it was the government that sent you my way. They've got an eye for talent. That is one flawless looking delivery. Bring on the next. Чудово. І додатково є ще на AirPod. Я сподіваюся, гэта хопіць яму на подключение до Кюпіда нашего. Альбо ён такі, не падабаецца. Не хапіла, вы глядзіце. І он, ну, хіральную сувязь не пойдзе, ну, не будзе подключацца. Давайте походим навокал и попробуем добить. О, першае. Першае наше паляпшэнне. Першы 10-й ўзровень. А не, у нас нават 2 іншых ёсць. А чаму яны нам нічога не далі? Карацей, гэтая штука нам зараз дасць магчымасць, у нас адрадак будзе хутчэй кулдаўніца. То бок часцей можна карыстацца. А можна паглядзець, тыпу, якія бонусы я ўжо атрымаў за розныя штукі гэтыя, не? I appreciate what you've done for me, really. But I'm afraid I can't agree to becoming a part of this chiral network of yours. Я не жадаю. I don't trust you, Drawbridge people, yet. There's also no end to the dangers in these parts. And if you haven't got what it takes to face them, you'll die like all the rest. Добра. Можна заказ для тебе виконати некий? А, у яго ёсць якраз таки дадатковы заказ на гэта. Ну давайте зробім, чому б не? All of which is to say you shouldn't go off half-cocked and throw your life away. Are we clear? Бо я жадаю сабе мець кропку, як мінімум, падключаную у хіральную сувязь. Не абавязкова максімальная. Ага, вось. Рэчы з тэрыторыі BT. Рэчы ўспаміна. Карацей, яму належаць нейкія. Окей, ладно. Прапануюць даць нам яшчэ лесвіцы і якар. Давайте возьмем дадатковыя, халера з ім. Мне падаецца, занадта шмат я бяру рознага смецця. Па сутнасці у нас толькі рыштунак. Я думаю, можа на контррыштунка. Можа быць, мы закінем яму сюды у сховішча хаця б вось гэтыя металы. Яны мне не патрэбныя. Вось, у прыватны яшчык пакладзем. А астатняе ўжо нормально. Падыдзе.
А чаму я не магу? А, ўжо аўтаматычна ўсё размеркавана, добра. Па ідэі мы даволі налягкі. Я прапаную па дарозе... О, вітаю! Вітаю, Рэйд! Вітаю ўсіх! Вітаю, дзед Максім! Мы гуляем у Death Stranding 2. Таму, калі вы баіцеся спойлераў да другого Death Stranding, я раю вам клёвая гульня, але бяжыце са стрыма зараз жа. А то спойлераў нахапаецеся. Вось. А мы зараз займемся дадатковай рэччу. Мы дадатковы квест робім. Спрабуем старому камандзіру прынесці яго ўспаміны. Ось. Спойлеру да халеры, тут ну па тыпу шмат чаго ўжо адбылося. Мы ў трэцім эпізодзе. Гэта насамрэч не так доўга па гульне, мы насамрэч трэці стрым. Можа гадзін 8 нагулялі. Оп. А дзе? Я не бачу там ніякага гледача. Мне паказвае, што наперадзе ёсць. А, вось там велізарны, я бачу. Вітаю, дзед Максим. Вітаночки. Так, пачакайце-ка. А кропка... Вось там. Не, гэта не тое. Это асноўны заказ. Так. Нешта не зразумеў. А Драдек нешта... ляснуўся? Ці што? Табе пасля танкаў нічога не страшна? Не, я пра спойлеры толькі. Тут баяцца толькі спойлераў можна. Давайте пазбавімся ад аднаго. Бо у мяне прыпасаў зараз шмат. Блін, і справа яшчэ. Да блін, я не магу зразумець, які бліжэй. Хто мне пагроза? Бяжыце туды, знаеце, што да стрэнінга прыйдзецца хадзіць. Ну, гэта ж самае небяспечнае. Трэба баяцца. Так. Траплю? Трапіў. Давайте яшчэ гранаты. Добра. Ад аднаго пазбавіліся. Другі яшчэ справа там застаўся. Яго правага мы можам проста абысці, тут няма неабходнасці. Оп. Застаўся хералей. Забралі. Нейкая камера яшчэ, крохкі груз. Але ён не абавязкоў. Давайте спачатку забяром яго рэчы. Моя прапанова такая. Спачатку яго рэчы забіраем, а потым, калі будзем вяртацца, забяром крохкі груз, потому што дадатковы крохкі груз не хпал мне яго яшчэ з сабой насіць тут. Яшчэ адзін. Так. Бяром гранату. Кинем. Оп. Прыкладна 3 патрэбныя, наколькі я зразумеў. Дапамагло? Дапамагло. Левы нас яшчэ не заўважыў. Цудоўна. Так, што я жадаў? Я жадаў пазбавіцца яшчэ дадатковага грузу. Усё, што не карыстаем зараз, выгружаем. Таму што месца займае. Блин, ён нас можа не заўважыць. Ідзём. Я толькі адвярнулася, то ўжо гранатамі раскідваешся неэканомна. У мяне іх занадта шмат, я скажу нават. І тэрыторыя такая, што я не думаю, што... Калі яны могуць бачыць, тады гэта праблема. Ну, проста вось гэта сітуацыя. Яны зараз, дарэчы, як лу не гучалі. Ён жа прападзе, калі далёка адысці. Можа быць. Ну, можа, гэта мы не вельмі далёка. Не настолькі далёка. Таму, я думаю, нармальна будзе. Так, вось тут тэрыторыя біці. Паказвае дзесьці наперадзе, але я не бачу. Калі ён і ёсць, то дзесьці ўнізе, я так разумею. Чуйна нешта. Like you have what was requested. All that remains now is to 8. wrap it all. Добра. Пачакайце-ка, я ўсё сабраў. Ён мяне заўважыў? Я там не прытрымліваў дыханне сваё. Ён мог мяне заўважыць.
Ну, гэта быў дадатковы квест. Забіваць мы іх лішні раз не будзем, неабходнасці няма. Давайте зараз шукаць гэты дадатковы. Дзе ён? Вось он справа. Там, на жаль, назіральнік адзін. Каля яго. Падаецца, на яго можна было адметку паставіць, каб адлегласць кантраляваць. Пра каго адметку зараз гаворка? Так. Ух. У нас гранаты гэтых... Пачакайце-ка. А, не, насамрэч не той, каб шмат. 2 наборы по 5. Одного хапіла? Падаецца, одного хапіла. Альбо не. Альбо ён раздаваўся. Нічога няма. Ачапіся. Яшчэ адзін нас заўважыў далёка. Не. Ачапіся. Усё ж таки 3 патрэбна. І там вось далёкі, бачыце? Ён нас таксама бачыць і ідзе на нас. А, метку на яго начапіць, зразумеў. Ну, я ўсё роўна каля яго зараз стаю, зараз дам рады з гэтымі назіральнікамі. Падаецца ўсё. Так, хапіла. Уф, ладно, добра. Гранат засталося не тое, каб шмат, зараз ужо раскідвацца не будзем. Калі можна штосьці абысці, абыдзем. Оп, і хералей забяром. Я так разумею, можна вяртацца, ў прынцыпе. А дзе лакацыя, дзе гэты чал зараз ад мяне? У гэтым напрамку. Зразумеў. Добра, зараз дабяромся. Оу, тут не той, каб зручна. Давайте, у нас, зноў жа, у нас ёсць лішняя лесвіца. Давайте лесвіцу паставім, просто скарот зробім сабе. Нарэшце, не той, каб шмат рыштунку патрэбна. Ну, я лесвіцы, по-моему, пару разоў толькі скарыстаўся. У першы час я неяк больш актыўна імі карыстаўся значна. Быў плаш? Не было. Ну, яны па тыпу гукі выдаюць, але не лу, як мінімум. Гэта дакладна я скажу. Оп. Лесвіца з пад'ёмнічкам прасунутая. База яго дзесьці, гэтага камандзіра у гэту напрамку. А, вось он. Разумеў. Блин, зноў? Зноў біці паблізу. А можем просто обойти? Так. Мне кажется, мы тут нормально обойдем. И это было легко. Взяли, довернулись. Оп. Ну что, ён далучыцца да сувязі зараз? Я думаю, пасля гэтага квеста ён павінен быў. Ось яго рэчы. Так, я збіраюся. Доставить можна один з аднаго і мінімальна один. А ў чым праблема? Так. Я, по-моему, гэта менюшка просто звычайна не з'яўляецца. To bring it back, did you? I'm genuinely surprised. Let me get a closer look at it. Есть. Ни холеры лайков отсыпали. Ладно.
590. Ладно, йому подобається. You are no average porter, mate. That much is crystal clear. Чудовно. Я ще дав доступ до своїх матеріалів, які є. I suppose I ought to hold up my end of the bargain. Get out your Cupid and finish the job. Угу. Чудовно. Ось, нашпацарувалися там по місцевості. І він дав снайперську винтовку. З транквілізатором. В основному супроти людей. І гранати, димова граната. Чим мені нам може корисно? Угу. Ось ці доглядчики, наглядальники, біхолдери, каратей, вотчери, неважно, як ми їх назовемо, яны можуть мені баншити, і димова граната тут може бути корисна. Я можу просто прикрити себе до їх зроку. Добре. So this is what it's like being all hooked up and wired in. At any rate, looks like the schematics for my trusty shooter and darling little smoke grenades are in your hands now. The form is a custom design of mine. Uses tranquilizer darts. Makes a hell of a bang when fired though. So keep that in mind. Вельми классно одиная, что эта винтовка. Maybe this world of ours wouldn't have been so divided, and maybe my mates wouldn't have had to die. Угу. Ну, давайте на всякий випадок, що з його сябрами... Його сябри померли, і він не розповів чому. It may sound like a bit of a yarn, but my friends and I supported the government's plans to rebuild Australia. To defend ourselves against those who had other ideas, we had no choice but to take up arms. It ended up costing most of us our lives. All because of me. The commander. You've seen what became of them. My mates are the watchers scattered all over this hill. Ось гэта нагляданнікі, гэта і ёсць яго сябры. And for what? Deep down, we were all the same. Blokes who called this land our home. Was it worth all the struggle, all the bloodshed, for the world we shared to be reduced to this? So, I left the military. Окей, гэта з гульні ці каточак? Каточак, хутчэй за ўсё. I had to figure things out. Were we all just doomed to die and become watchers? Was that the only way for us to come together? Now fuck that. There was another way. Before it all went to hell, we should have tried to find common ground. And now, with your chiral network, that might finally be feasible. Working with the government too, maybe. For all that and more, I hope you don't let me down. Так. Ну, давайте вже, як звичайно, всі питання йому позадаємо. Хоч і нічого надзвичайного не чекаю. Granted, you can't neutralize an enemy with one, but they are effective at blinding them and giving you cover, far more than you probably realize. And even if they do open fire, you'll find that their chances of actually hitting you are slim to none. Which means that even if you've alerted them with one of your own shots, you'll have no trouble disengaging and repositioning. Properly utilized, they're a great tool for disrupting enemy attacks and buying you room to regroup. Furthermore, if you happen to have a sensor or something similar on hand, you can use it to track enemies through the О, ось це крута комбінація. Використовує детектор руху і ще димову гранату. Ми можемо таким чином ослепити ворога і ще й бачити, де він пересовується. Once you've learned how to use these little beauties to their full potential, you'll have a heap of new tactics at your disposal. Я маловероятно їх буду використовувати прям, тому що вони все ж таки важать, але може бути варто взяти хоча б один набор. It's configured to fire tranquilizing rounds.
An ideal choice for those who prefer to get the job done without undue bloodshed. Bit of advice though. Make sure you engage your enemies at a healthy distance. It's not a silenced weapon, so fire too close and they'll be all over you before you have time to react. And don't think about taking a shot until you've planned your next move. Any sniper worth their salt stays mobile, constantly securing new vantage points to evade detection. Ah, and always remember to account for bullet drop when shooting at extreme ranges. In a nutshell, you might need to aim at a point a notch or two above your target, depending on the distance. And finally, you want to hold your breath to steady your aim before gently pulling the trigger. Having left that life behind, I've no need for guns any longer, but that doesn't mean they can't be of use to you. Добре, ну, по сутності, базові вводні на то, як снайперками користатися. Righto, Sam. I know you got places to be, but an order just came in that caught my eye. Seems our friends over at the government shelter might be in a bit of strife. If you're willing to look into it, you can review the details by checking the sub-orders on the delivery terminal here. Might be a good occasion to fabricate a sniper rifle with the data I just shared, if you take my meaning. Anyway, think it over, would you? Тим бачили труп Лу? По-моєму, ні. Там був момент, по типу, яна плаче, і потім яна мовчить, лежить. Тобто, ми, типу, бачили, але не вельми зрозуміло до кінця. Ён жадае зрабіць доставу. Ага, ён жадае, каб мы вярнуліся назад, забралі рэчы і аддалі у суседу яму. Давайте зробім, таму што нам усё роўна па дарозе. Возьмем яго заказ. Там не складаным, по-моему, увогуле выглядае. Ёсць? Можа, новыя здольнасці, якія з'явіліся? Не. Так, у мяне пакрыху геймпад разраджаецца. Зараз, можа быць, замяню геймпады. Вось. Кулдаун на драдека знізіць. Няхай будзе. Снайперку браць не будзем. Давайте один набор дымовых гранат зробім. І один яшчэ набор гранат супроць назіральнікаў гэтых. І зробім один бола. Няхай з намі бола один будзе. Вось такое. Астатняга мне падаецца хопіць. У нашым запасе... А мы перапрацоўваць тут можам? А, у гэтым месцы мы не можам перапрацоўваць. Таму вось гэтыя металы, якія тут ляжаць, яны бессэнсоўныя у некаторым сэнсе. Давайте сабе пакладзем, перапрацуем у іншым месцы. Паспробуем унесці іх адсюль. Бо рэальна сэнсу няма. Добре. Камусьці патрэбна зброя. Давайте скинем одну зброю. Я не думаю, что я уже користатися буду. Я покину болу, я кулемет заберу. Отдам, наоборот. Не заберу. Так, вы сюди. Берем, лезем у свой рештунок. Берем вот эту винтовку. Отдаем. И отправить. Забирая. Судовно. Судовно. Аўтаматычнае размеркаванне нам не патрэбна, і ўсё, і пайшлі адсюль. Недалёка тут адбыўся браматрус, але не на гэтай лакацыі. У нас все спакойна. А раней Лу радавалася гэтым знакам. Так, Лу вельмі не хапае. І што, калі звярнуць увагу, то на бягучую, пот,
увогуле увагі мінімальна. Ну, типу, яно ёсць, як бы, але ёсць адчуванне пустаты, так? Так, пачакайце, мне падаецца, занадта забіраю бок, не? Не, падаецца нормально. Вось сюды мне патрэбна будзе выйсці. На гэтую сцежку, і па гэтай сцежцы можна спакойна дайсці будзе. А дзе мой маркер? Вось он. Давайте. О, блин, я его проправил наоборот. Ну ладно, я, в принципе, знайшоў усё. Не вельмі важно. Оп. Хералий по дороге. Нормально так натупаем уніку. До речі, уже трошки... Бачите, де я ішоў, там вось сцежачка з'явілася. Невялічка. Я уже казаў пра гэта. Асяроддзе таксама змяняецца ў залежнасці таго, як вы з ім узаемадзейнічаеце. Нехта пакінуў транспарт, але браць я яго не буду. Якар мне таксама не патрэбны, валяецца проста так. Наперадзе ёсць яшчэ грузы. А дзе груз? Дакладна. Вось он перад намі. Одинокому командиру достава есть. А давайте заберем с собой. И там чел просто покинул тут. Возьмем с собою. Але просто отдадим на запад. Так. Просто человек закинул один с грузов. Блин, тут недалеко доставить уже. Ладно. Я доставлю просто в ближайшую кропку, каб ён не сапсаваўся тут. Хоць як это ў адваротны бок. Але адправлю камусьці на дастаўку, я думаю, хтосьці падбярэ. Я думаю, жадаючыя будуць. Так, і тут яшчэ адзін быў. Я ўпэўнены. Вось там незручна. Не тут, не? Не. А дзе я бачу? А, вось літаральна там. Яшчэ далей па дарозе. Галоўнае не разбіць, у нас там крохкага набралося. Так. Солнце садится уже. Темно становится. Я же могу просто собрать груз, які... А, блин, у нас уже нагружаемся шмат. Отдаем, карацей, зразумеў. Добра, давайте отдаем грузы у кропку, потому что они тут литерально крыху за рогом литерально. Вось. Альбо я помыляюся. А, не, слухайте, не, мне нават зручней будзе... Я зразумеў. Мне зручней ўсё ж таки будзе выканаць будзе дадатковы квест. І ўжо зайсці тады на ту локацыю. Хоць і трошки перагруз будзе. Можа быць, выгрузім нешта. Ну, альбо скарыстаемся. Напрыклад, там гэтым лесвіцай якой. Проста яна таксама важыць там 5. А у меня гэтых лесвіц зараз з запасам. ПКК ёсць яшчэ. Можна адпачыць будзе. Дарэчы, Одрадек. Давайте-ка святло ўключым. Чаму я гармоніку? Ну, можа, мне рэальна патрэбна на адпачынак адправіцца. О, Одрадек засвяціўся. Можа, мне рэальна патрэбна... Так, не адзін? Одрадек вырубаем. Зразумеў.
Я зразумеў, што там за дадатковы квест. Там ворагі будуць. Давайте вежай скарыстаемся. Адзначым сабе лакацыі. Так, ворагаў. 4 штукі бачым. Яшчэ дзе-небудзь? Усяго 4, гэта выглядае не вельмі небяспечна, правильно? Яны ўсе 4 носяць якраз такі рэчы, якія нам патрэбны. Можа скінуць заплечнік і разабрацца з імі? Давайте заплечнік скінем. Вось тут будзем. А ёсць магчымасць неяк... Там было хутка скінуць заплечнік, але я бы жадаў толькі не інструменты. Па-тыпу закінуць туды. Лупей грузам. Шкада груза, у мяне ж крохкі. Так. Матэрыялы і дэлівері. Вось гэта ўсё. Тое, што... Вось. Добра, расклалі. Цудоўна, літаральна толькі рыштунак пакінулі. Тое, што патрэбна. А як мне так незаўважна бы да іх падабрацца? Вось яны падсвечваюцца. Адзін глядзіць прыкладна ў наш напрамак. Блін, напужалі мяне. Я за зону перайшоў, і яно такое адразу размаўляць пачало. Давайте скарыстаемся трошки у бачок, абыдзем іх. Так, той чел нас тады адсюль не заўважыць. Бола ж тихая, правильно? Яны просто даволі згрупаваныя? Мне это не падабаецца. І вось адзін чел ходзіць. Можна яго вылавіць, калі ён сюды будзе просто не глядзець? Дэпус ідзе адсюль. Вось гэта чел, ён зараз сюды ідзе, так? Ці атрымаецца ў мяне яго вынесці? 2 на стражы, 1 патрулюе, так? Па сутнасці патрульныя... яны усе патрулююць. Пакрыху. Так, гэта чел мяне заўважыць, калі я адсюль выйду? Не заўважыць. Я ва ўдала месца, слухайце. Бяром веровочку. Усякі выпадак адзначаем іх яшчэ раз. І зараз пакрыху іх вынесем. Таксама нічога не заўважыць. Грузы іх потым забяром. Спачатку я іх пазбаўлюся. Так, гэты чел сюды ідзе. Ён зараз мяне, падаецца, заўважыў, так? Альбо цела заўважыў. Можа, вяроўку ў рукі не браць. Раней было абавязкова. Так, вось ён разгарнуўся і ідзе ў іншы бок. Раней абавязкова, каб вырубіць, патрэбна было націснуць нават 2 кнопкі. Таму гэта не так-то проста было. Я па звычцы. Оп. Ёсць. І апошні застаўся. Усё. Дастаць, прыгатаваць і звязаць. Яны пакінулі ўсё яшчэ гэтае ўзаемадзеянне. Так, падвысіць узровень угрозы. Мы аслабілі насамрэч базу. Карацей, раней патрэбна было. Ты бярэш яе вось так вось у рукі, націскаеш прыцэліцца, і толькі тады, калі ты падыходзіш, ты можаш падрыхтаваць яе, і калі адпускаеш, яна па тыпу ўзаемадзейнічае, нешта такое было.
Ось, добра, забіраем грузы іх, можа быць, што-небудзь яшчэ ўнясем. Шмат мы не ўнясем, дарэчы, гэта дакладна. Ресурсы не забіраем. Мы і так не ўнясем нават. Я думаю, у меня праблемы будуць. І так, і так. Казуальны карцей. Ну, як бы неабходна... Шчыра, не вельмі... Мы нагрузіліся нормально. Блин. Нормально так рэча у вас. Вы шмурэлі? Што у вас тут есть хоць? Яно як бы ніколі неабходнасці не было. Для мяне трошки нават здзіўляла, што Кадзіма настолькі ускладніў гэты момант, але ён дакладна жадаў гэта. Прэміальная... Гэта яшчэ дастава. 2 груза. Преміальныя цішоткі. Пакет крыві забяру з сабою, матэрыялы не забіраю. Все астатняе можна пакінуць. Так. Пакет крыві і 2 преміальныя цішоткі. Правильно, ніякай жа праблемы не будзе з гэтым. Я ж спакойна дайду і не зламаюся. Так, добра. Управляемся і пайшлі падбяром свае грузы. Дзе яны там? Я ў тым... Тишот? Там кашулі? Не, ён сказал, там по типу, там t-shirts, альбо... Амаль упали. Там же t-shirts, а не shirts. Калі там shirts, то тады кашулі, так. Я не забыл, я шыра, я, можа, не вельмі важлив быў. Там не было ті? Добра. Тады, значыць, памыляюся. Так. Давайте спачатку набіраемся ўсяго. Так. І вось гэта. Ну, нават не перагружаная амаль. Можа, варта пераразмеркаваць трошки. Так, ёсць. Оп. Ну, нормально. Лёгка. Зараз дойдзем. Мне ўсяго-то тупаць тут фігня. Я, можа, па гэтай сцежцы... давайте доўгім шляхам пойдзем, але больш надзейным. Па бруду вось тут. Ну, нормально. Добра, ідзем. Ну, хутенька будем. Раней, калі падаў максімальны запас стаміны, вось зараз, ну, па тыпу, яна губляецца, той груз, які мы можам пераносіць, ён таксама падаў. Давайте, можа, пачнем? На што там? Вось на гэта. Вось, знайшоў кнопку. Трошки памасажыруем сабе рукі. Оп. О, гармоніка. Я ж на мне і ёсць. А як мне паграць на ёй? А дзе? Ну, тыпу, ён нават прапанаваў нам на ёй паграць. Яна у нас... Яна ёсць літаральна, вон вісіць, можна пабачыць. О, я знайшоў на што. Гэта нечакана. Я знайшоў месца. Атрымалі 25 лайкаў ад Лу. На што граць? На панель, сэнсорную панель націснуць. Яна, звычайна, проста кліча, Сэм проста кліча што-небудзь, але калі у вас у руках, ну, яна актывавана, гэтая гармоніка, то ён будзе граць. Трэба дуць у DualSense? Не, на жаль, не. А было бы добра? Дарэчы, чаму бы не? Не працуе, я паспрабаваў. Как вы разумелі, такая механіка была, і гэта... Я не... На мяне кот, я на прыдурка глядзіць зараз. Гэта самае, такая механіка была ў Астробоце, по-моему. То бок можна было, дадуеш у мікрафон, ну, па сутнасці, мікрафонам дэтэктаць. Так, гэта тая самая песня. Ой, закладна яна.
Добра, давайте. Нам яшчэ шмат несці. Ой, якое спаць? Якое спаць? Сэм, выбач. Эй, я не той націснуў, я хацеў устаць. Сэм, на пад'ём. Ну, добра. Ворагі там не ачунялі, не? Да я выпадкова, я не вельмі... Я хацеў устаць і ісці. Я просто мало ли рэальна яны ачуняюць там. Давай, Дрэдак, падкажы-ка мне, ворагі зараз мяне не кідаюць? Не, ўсё яшчэ вырубленае там. Добра. Мы вельмі хутка стамляемся. Можа, варта ўсё ж такі скінуць хаця бы металы там, альбо што я несу. Ось. Просто мы, хутчэй за ўсё, не дойдем так. Так, по выглядзе мы нормально не дойдем. Давайте скинем. Ось гэта металы. Вы бачыце металы? Ну там не металы, а гэта самая. Нейкая падобная штука. Отпусти. Не патрэбна мне гэта. Ось. О, усё, да нормального ўзроўню опусцілася. Это тэма BB. Ну, на гэтай самай. На тэма BB якраз таки граецца на гармоніцы, а там яшчэ і эмбіент быў. Я так разумею, гаворка, ну, размова ідзе пра тэму BB, якая на гармоніцы была. О, мы нават можам на такую сур'ёзную хуткасць выйсці. Гледзячы на перагруз. Ну, не экстрэмальны ён, але ўсё ж такі перагруз. Во. Амаль. Амаль. А што гэта ў нас тут? Месца адпачынка. А чый яно можа быць? Хто гэта тут у нас? Адпачываў тут. Добра, амаль дайшлі. О, можна ж каля скрыні перапрацоўваць. Блин, ну толькі для гэтага варта сабой ПКК насіць. Гэты груз, які я нясу, яго можна просто было бы ўзяць ды гэтую. Карацей, ўзяць просто ад метала гэта перапрацаваць адразу на пачкамата. А, не, пачакайце, калі ён перапрацуе, просто металы сабе атрымаю. Карга-менеджмент таксама ўверх на дипаде можна хутка адчыняць. Дык я гэта і раблю. Ну, я толькі так і раблю зараз. Ну, асноўным, калі не забываюся. Так, у мяне для цябе дастава палова майго груза. Вы можете паглядзець блакітным, што канкрэтна мне сюды патрэбна дастаць. Як вы разумееце, амаль усё. Это ўсё сюды зараз пойдзе. А, ну так, дакладна, кашулі. Просто кашулі. І сюди я пакіну одну пачку, якую я не буду несці назад. І там яшчэ дадатковая, мужик. І яшчэ дадатковыя прыляцелі. Оп. Трэці будзе? Не будзе. Патрэбна будзе яшчэ. Так. Прылада, якая будзе зніжаць агульную вагу майго, ну, заплечніка. І такім чынам я магу пераносіць больш. Хіральная антигравітацыйная прылада.
Чым больш мы іх паўсталёўваем, тым больш будзе зніжэнне вагі. Окей, ладно. We've designated more materials for your use. Don't hold back on our account. Давайте зараз паспрабуем замяніць тады на заплечніку гэтыя патчы. Паляпшэнне. Опа, яшчэ больш. Колькасць, колькі я кантрактаў магу спалучыць, падвышаецца. Цудоўна. Это вось гэтыя сувязі з іншымі гульцамі. Got our hands on those bastards' gear now. And it's all thanks to you. With this tech, we should have no trouble whatsoever monitoring and tracking their movements from here. Also, something tells me you've earned the Lone Commander's respect. Call it a hunch, giving you more imposing aura. I reckon the Golden Fist and the Island Inventor will be keen to meet with you. Ён кажа яшчэ пра іншых людзей, якія тут ёсць. Зноў жа, гэта не галоўны квест, што цікава. Ён... Так, адзінокі камандзір, залаты кулак і гэта самае, вынаходнік на выспе. He's a combat specialist who used to be stationed at Cape Fort Knot, which was a settlement located to the north of West Fort Knot. Anyway, he was a champion boxer, so he excels at close-range engagements, as one would expect. One time, when he heard a group of trigger-happy arseholes were getting ready to attack Cape Fort Knot, he went out alone and took the lot of them down with his bare hands. I'm honestly not sure how he's getting on these days, but if you could bring him into the Chiral network, you gain the support of a powerful ally. А што за вынаходнік? Fella, if I'm being honest. He set up shop on an island he never leaves, so he could devote himself to his research. Ён есть на выспе размясціўся і сядзіць на ёй. You'll come across a lonely island just off the Адна выспа ў сярэдзіне. As for this research, I've only met him once myself, and I couldn't make head nor tail of whatever the hell it was he was trying to build. But perhaps you'll have better luck than me if you... Цікавы гэта быў вынаходнік, з ім бы варта было б сустрэцца. You're damn right I do. His skills as a soldier and leader were second to none. A marksman like you wouldn't believe. And not just with a rifle either. He once captured an enemy outpost with nothing but his custom handgun for company. If you can find a way to gain his trust, I'm sure he'll have something of value to teach you. But the poor bloke still holds himself responsible for the death of his comrades. Wrongly, in my opinion. The way I see it, if he couldn't save them, then no one could. Ну, добре. This is a Chiral anti-gravity device. Ну зараз ён нам распавядзе пра то, як гэтымі налепачкамі карыстацца. Зараз трошкі іх ператасуем, і я буду на сёння скончваць. Мы дадатковы квест тут яшчэ парабілі. Было бы няблага з гэтым вынаходнікам сустрэцца. Гэта абсалютна апцыянальна, не галоўны сюжэт, але мне цікава, што за ён. Вось, ну, можа быць, яшчэ дадатковы квест парабім. Ладно, гэта не вельмі важна. Я жадаю зараз паглядзець, як гэтыя налепачкі выглядаюць. Пакуль я памятаю. Вось, кастомізацыя. Давайте, я дадаць магу яшчэ адзін. Вось кампаненты. Яна даволі вялікая. Наколькі яна зніжае? Яна не кажа, наколькі дакладна. Я бы, можа, замест брані яе наляпіў. Вось так давайте. Абарона спіны прыбіраем. І хіральная прылада гэтая. 2 штукі. Там месца, дарэчы, яшчэ застаецца. Ну, ладно. Давайте, можа быць. Там можна для... Вось яшчэ адзін дадаць. Там можна больш набояў пакласці будзе. Тут ресурсаў ужо не хапае, каб іх зрабіць. Ладно, тады і пакінем як ёсць. І перапрацаваць. Добра, перапрацуем тое, што не карыстаемся зараз. Цікава, колькі мне запас вырас зараз. Колькі мне па запасу ўвогуле, што адбываецца? Было 138, стала 158. Кожная дадае па 10. У прынцыпе, няблага. Я іх пакіну 2. Карысна. Добренька, на гэтым я вас буду пакідаць. Я вас перадам далей. Я магу захавацца? Не тое. Не тое. А дзе захавацца?
А, там есть quick save. Давайте quick save зробимо. Добре. Мы захаваліся. Буду перадаваць вас далей. Пагляджу, хто у нас чым займаецца. Мы ў наступны раз будзем гуляць у Death Stranding у панядзелак, а заўтра у нас, калі не памыляюся, Archmage Rises. Так, Archmage Rises павінен быў перамагчы. Добранька. Хто у нас ёсць? У нас зараз... Онлайн толькі Курысу, да яе і пойдзем. Вам я жадаю добрага дня. Спадзяюся, у вас усё добра. Спадзяюся, у вас добра праходзіць тыдзень працоўны. А я сам пайду, можа быць, перакладам займуся. Можа быць, чым-небудзь яшчэ. Добранька. Добрага вам дня. Добра папрацаваць, калі вы працуеце. Калі вы не працуеце, а адпачываеце, то добра вам адпачыць. Мы пабачымся заўтра. Да пабачэння.